Ну што, вітанкі, Міхаіл. Вітаю, Алексей. Давно не бачыліся. Чацвёрты выпуск, ну, давно насамрэч не бачыліся. Ну, акупаваў я трошачкі твой канал, насамрэч не чакаў, што яно так прям адбудзецца. Мне вельмі падабаецца, ведаеш. Мы яшчэ паспелі пра Baldur's Gate запісацца паміж нашымі выпускамі, каб крыху разбавіць, таму нармалёва. Ну да, я бачыў. Ну, водгук файны, цікавы, я чакаў, што будзе горш. Ну, заспадзяюся, людзям падабаецца. У нас засталося запісаць два выпускі. Гэты выпуск будзе пра кароткую гісторыю сусвета на гадзінкі паўтары-дзве. І ў апошнім выпуску мы паразмаўляем пра тое, што вакол сусвету існуе, настолкі, відэагульні і ўсё астатняе. Сёння я прапаноўваю пачаць з самага пачатку, зноў ж такі, мы ўжо на цягам мінулых трёх выпускаў размаўлялі пра гісторыю, зараз трэба яе скласці ў адзіную канву, каб разумець, што, адкуль і як пачыналася. Ну, самары такі зрабіць. Так, так, так. Па-першае, перад тым, як гісторыю пайсці, давай яшчэ раз нагадаем геаграфію ўсяго, што адбываецца, дзе гэта ўсё адбываецца. Ну, нагадаем, што гэта недалёкая-далёкая галактыка насамрэч. Гэта ўсё Млечны шлях, наш сусвет. Падзеі развіваюцца ў тысячагоддзях і мільённых гадоў, і как бы можна заглынацца вельмі глыбока ў гэты сусвет. Самыя галоўныя падзеі, как бы ад чаго ўсё распачынаецца, то можна падзяліць на час до людства і да імператара, падчас таго, як імператар прыходзіць у валоды куладарыню тэрай, і потым усё, што адбываецца пасля крыжацкіх паходаў, ерэсі Хораса, вось гэты 10 тысяч гадоў, калі імперіум існаваў пасля ерэсі Хораса. Ну, то бок у нас першы перыяд до чалавецтва, это мы маем как это старажытных, старых, дрэўніх, якія былі вельмі моцнымі з псайкамі увогуле такой найвышэй расы, якая ўвогуле магла ствараць жыццё іншай расы, і былі такімі вельмі прадвінутымі, і таксама яны валодалі вось гэтымі магутнасцямі, здольнасцямі кіраваць сіламі варпа. Існавалі таксама расы некранціры, которая сутыкнулась з вельмі такімі цяжкімі умовамі жыцця, і яны гэтага заўсёды у іх у цывілізацыі быў заніпад, але яны тым не менш сталі галактычнай цывілізацыі, так ці інакш з гэтымі старажытнымі сутыкнулись, і іх адбыўся канфлікт, у выніку якога яны как бы прайгралі, і ў гэты момант яны сутыкнулись з такімі істотамі Ктан, якія гэта такі глыбінныя эманацыі сусвету, якія гэта істоты яны з'явіліся ад пачатку сусвету, і ўсё іхняе жаданне гэта как бы паглынаць энергію ў любым відзе. То бок, калі некроны іх знаходзяць, яны займаюцца тым, што яны пажынаюць зоркі. А потым яны пабачылі некранціры і падумалі, а давайце мы іх душу таксама пажрем. Тут я адразу нагадаю, што тым, хто не разумее, што такое псайкеры, хто такія некроны, ктан, некранціры, вам трэба паглядзець мінулых і к мінімум два выпускі пра істот сусвету і пра імперіум чалавецтва, а лепш усе тры. Я тут адно пытанечка задам. Дзякую спадару Алесю, які даслаў нам вельмі шмат матэрыялу для гэтага сценару. Дарэчы, Алесь у нас... Алесь нас глядзіць, і Алесь сам з'яўляецца аднім з аўтараў падкасту «Худа не было» пра падкаст про навуковую фантастыку, там падпісвайцеся, спасылка будзе ў апісанні. Я чаго Алесь узгадаў? Ён калі сценар пісаў, ён напісаў такую цікавую рэч, што некроны пайшлі на старажытных і пасля даведаліся, што некранціру, што некранціраў праблемы з іх расай праз тое, што ктаны кпіюць іх энергію праз зорку іхнюю, іхняй матрынскай планеты. Я тут крыху не зразумеў, а чаму некранціры ўвогуле на старажытных пайшлі? Яны думалі, што ў іх заняпад пра старажытных адбываецца, не пра ктанаў. Глядзі, каб фанаты разумелі кантэкст, дзе я ведаў пра некранціры больш падрабязна, это 10-5-6 редакцыя. Толькі пасля гэту історію дакладна пайшлі ўдакладняць некранціры, таму некаторыя рэчы мне могуць не быць невідомы. Але агульная канва падзея была ў тым, што цывілізацыі некранціры, яны
у іх было, яны страждалі ад вось радыяцыі свае зоркі, сваёй родной планеты, і вся іх культура будавалася на тым, што яны жылі ў фармальна ў пірамідах, катакомбах, хаваліся ад гэтай радыяцыі. Із-за гэтага у іх яны былі вельмі фізічна немоцныя, яны доўга не жылі, і гэта жыццё, гэта было не жыццё, а ганьба і існаванне ад дня да дня да смерці. То бок гэта вельмі такая дэпрэсіўная была раса. І калі яны выйшлі ў сусвет, у космас, і сустрэлі старажытных, яны пабачылі, што старажытны могуць, яны запыталі іх дапамагчы, што яны вылікавалі іх, іхнюю расу. А старажытныя былі вельмі ганарлівыя. Да, яны былі вельмі ганарлівыя, яны не малі інтарэсу да тых істот, якіх не яны стварылі, яны адмовілі. Там. Ну і яны проста пакрыўдзіліся, і пайшла зруба, не карантин напалі з гэтых усіх сваіх пачуццяў на старажытных і прайгралі. І ў гэтым стане яны знайшлі Ктан. То бок яны прайгралі так, што старажытных запіхнулі на самыя далёкія куты галактыцы, і там некрантыры преобразаваліся уже при дапамозе гэтага біраперносу, вялікага падману Ктан, раса некранцір. Все яны прыйшлі праз працэдуру біопереносу, страцілі свае душы. Больша раса некранцір, залішыліся толькі такія індывіды з у розным умоўным узроўнем самастойнасці. Самым там сфарміравалася дынастычная іерархія пасля гэтага, которая кантралявалася Ктан. Усім гэтым кірмаў безмоўны і кіруе дагэтуль безмоўны цар Сарех. У выніку, калі яны сталі некронамі і пры дапамозе Ктан, яны развязалі вайну ў небёсах, так вядома, са старажытнымі. Быў такі цыклапічны зруб у сусвеце, падчас якой старажытныя стварылі сябе коркаў, ну невядомых як коркі, эльдараў, іншыя расы, каб змагацца з навала некранцірык там. Ну і ў выніку вся як зруба прывяла к тым цыклапічным паслядствам, маштабам таго, што вся гэта ось той матэріум варп, пра якой мы расказывалі, у той час не існавала такі, як у 40-тысячнікі і падчас сусвету імперія імперіума чалавецтва. І гэта была б даволі спакойная прастора, і матэріум, і эфір, якая вось гэта цыклапічных узроўняў канфлікт, ён напоўніў яго эмоцыямі жаху, смерці, усім, што там адбывалася, всімі негатыўнымі адлюстраваннямі эмоцій і падзеяў, якія адбываліся. Ну і гэта прывяло да таго, што варп стаў такім таксічна прарывацца ў сусвет праз псіхічныя праталы, якія стваралі істоты. Ну как, як гэта патлумачыць? Із-за таго, што старажытныя ў гэтым канфлікце Эльдарі таксама шмат выкарыстоўвалі псіхічных энергій, чаго раней не адбывалася, яно ўсё зарадзіла варп і пачало інфіцыраваць рэальна сусвет, прарывацца. І некроны, пабачыўшы ўсё гэта, там некі момант, я не памятаю, як гэта здарылася, што ў чарговасць, калі яны знішчылі, раскалолі Ктан, абернуліся супраць іх і ўзялі іх пад кантроль. Но сэнс у тым, што для некранцір закончылася ўсё тым, што яны вырашылі, а варп сам іх пажре, нам тут няма чаго рабіць, мы пойдзем спаць все в свае грабніцы на 60 мільёнаў лет, і мы проста іх переспім усіх, пакуль яны самі не вымруць. Ну, у прынцыпе, узгадваючы тую кароткую гісторыю Альдарія, якую я распавядаў, так і адбылося, греха падзення Эльдар, то да гэтага і прывяло. Старажытныя зніклі ў выніку, кроркі дэвалюцыніравалі, і вось зараз у 40-тысячнікі некроны, умоўна, вось яны пачалі прачынацца толькі там у 38-39 тысячагоддзі, ўжо калі адбываюцца падзеі 40-тысячніка. Давай, добра, гэта ўсё адбываецца шмат тысячагоддзяў да мільёны тысячагоддзяў да нашага сучаснага часу, таму што гэта ўсё адбываецца, ну, нібыта ў нашым свеце, дзе мы з вамі жывём. І вось, да. Што тым часам, што пасля гэтага адбываецца? Ну, тыпу, я так разумею, мільёны гадоў да з'яўлення людзей на Тэры, на зямлі, там асабліва нічога не адбываецца. З кропкі гледжання лору.
Ну, каб разумець, 60 мільёнаў гадоў ад нараджэння Хрыста, как бы, у гэтым сусвеце, как зачыніць гэта пытанне. Я не помню, не памятаю, як у лоры гэта адзначэнне, ці старажытны некі ў некім моманце паўплывалі на развіццё людзей, ці што такое. Ну, быў некі заход на тое, што у лоры, на тое, што людзі, як абезьяны, прыманты існавалі на планеце Земля, ўсё развівалася, як развівалася на нашай планеце, калі я не памыляюся. І нейкім ускосным чынам, то ли альдарі, то ли старажытны, яны паўплывалі на чалавецтва, яно і пачалася яго на эвалюцыі, далі вось... І далі у сусвеце Вархамера, у прынцыпе, адбываецца ўсё, што адбывалася ў нашай гісторыі па сённяшні дзень, то што нам вядома. Проста закон таго, што лора і тое, што такое Вархамер, некаторыя сюжэты, некаторыя падзеі людзей вось гэтых перпечуалаў вечных істот, там імператары, яны вплітаюцца ў гэтую гісторыю, как і ўсё адбываецца вось да сённяшняга дня, у якім усе мы пачыналі першы падкаст. Усё так адбываецца, як адбывалася для Тэры. Менавіта гэта ж твоё пытанне было, што для чалавецтва было, так? Так, так. Ну і адбываецца так, што ў прынцыпе ад 10 да 20 тысячагоддзя людства яно выходзіў у космас, яно калонізуе так ці інакш галактыку патрохі. Это ўжо ўсё адбылося, ну, то, што мы зараз абмеркавалі пра некранцір, гэта ўжо ўсё вельмі давішая гісторія, і тут яна как бы ніяк не ўплываюць, забыліся, не ведаюць, скажам так. Да, как бы яна была да людзей, яны пра яе не маглі ведаць так, толькі па нейкіх. Да, тут важліва зразумець, што как бы у гэты перыяд імперія Альдар, яна ўсё яшчэ існуе. То просто Альдары настолькі высокія ў сваіх дасягненнях, што яны просто не заўважваюць чалавека, цывілізацыю чалавека, як увогуле. Там, мабыць, нейкі ўскосныя канфлікты ці ўзаемадзеянні адбываюцца, но, ў прынцыпе, людства, яно самастойна выходзіць у космас, развіваецца, пачынаецца век тэхналогіі, распрацоўваецца, то есть людства реально падымаецца, выходзіць у космас. Да, так, пры гэтым людзі, чалавецтва, яно выходзіць у космас на да светлавых рухавіках, наколькі я памятаю. Тут таксама цікавы момант, як яны выходзілі, таму што ж яны варпам не адразу навучыліся карыстацца. Так, поле Геллера і варп-рухавік, яны былі ось якраз падчас гэтых эры тэхналогій, яны там былі выпрацаваны ўвогуле, вось усе гэты стандартныя шаблонныя канструкцыі, каланізатарства, ўсё гэта было, вся тэхналогія, весь росквіт чалавека, Golden Age адбылся ось у гэтым перыяду, ад 10 да 20 тысячагоддзя, яны чалавецтва ў выніку распрацавала вось сродкі, каб вандраваць праз варп, праз прасторы час, ну так, на пачатках гэта был той же Ілон Маск, гэта былі рэактыўныя рухавікі, ўсё как бы марудна, то есть гэта бакалонізацыя некаторых сусветаў, гэтых каўчэгаў першасных, яны дасылаліся, яны плылі праз прасторы час стагоддзі, і гэта ўжо даплывалі нейкі іншыя свае умоўныя цывілізацыі ў гэтай каробкі космічнага корабля, і як бы да, так і людства яно насяляла галактыку, распаўсюджвалася па яму. І пад гэты час людзі таксама распрацавалі штучны інтэлект, і увасабленнем яго сталі жалезныя людзі. То бок гэта свядомыя робаты са свядомасцю штучнага інтэлекта. Яны стварылі некалькі тыпаў, наколькі я памятаю, там былі залатыя людзі, жалезныя людзі, некалькі яшчэ розных тыпаў. Вельмі дакладна не памятаю, што там да чаго, просто што ў выніку прывелося да таго, да Скайнета. Штучны інтэлект паўстаў супраць чалавека, і адбылася как бы ўнутраны лічбавы катаклізм, можна так сказаць, у выніку якога чалавецтва пры вельмі у катастрофе галактычнага маштаба яно перамагло штучны інтэлект, і ў выніку яго забараніла. І дзесьці там на вось гэтым раздраі адбываецца той заняпад цывілізацыі Эльдар.
які открывае варпразлом, вядомы як вока ужаса, нараджае чацвёртага бога хаоса Сланеш. Вся варп-прастора зачыняецца варп-хвалямі і штармамі, немагчыма варп-навальніцамі. Немагчыма праз гэту прастору было неяк вандраваць, усе сувязі паміж чалавецкімі мірамі страчаюцца, хаос прырываецца ў рэальны сусвет, демоны паглынают чалавецтва, з'являюцца культы хаоса, і как бы цалкам адбываецца заняпад чалавечай расы. Кожная планета скатваецца ў сваю агульную моўную цывілізацыю, хтосьці выжывае, хтосьці не, хтосьці переходзіць на нейкі прымітыўны ўзровень, хтосьці здолее некімі рознымі ўчынкамі пераадолець увесь гэты перыяд і пражыць увесь гэты сусвет. І вось як бы гэты перыяд мае назву эра раздора, як оно будзе правільна па-беларуску? Ну так, эра, напэўна, раздора. Але гэта ўжо адбываецца пасля таго, як чалавецтва было ў піку сваёй тэхналагічнай актыўнасці, правільна? Так, так. Давай эра разладу, вось. Крышачку пагаворым пра эру да разладу. Вось так званая гэта эра цёмных тэхналогій, калі там гэтая і бібліятэка чалавецтва была створаная з усімі гэтымі шаблонамі, канструктамі і ўсім астатнім. Там жа у той жа час, прыкладна, напэўна, адразу надо сказаць, не ў той жа час, а там з пачатку чалавецтва з'яўляецца галоўны персанаж, які будзе нас пераследаваць увесь гэты час, гэта імператор. Так. Ну, недзе там становіцца імператор, але недзе там з'яўляецца звыш істота, псайкер, ды яшчэ і з генам вечных, то бок аднаўляючыся клеткамі ён не можа памерці. І ён з'яўляецца і жыве такі сабе недзе сярод чалавецтва ўсю гісторыю існавання чалавецтва. Вось да тых пор, я так разумею, пакуль чалавецтва не пачынае ўзаемадзейнічаць з варпам напрямую. Тут трэба пытанне ў чым ты задае, то я буду далей разважаць. Пытанне ў тым, як сябе праяўляў імператор увесь час да станаўлення да эпохі разладу. І чаму ён у выніку вырашыў стаць імператорам, калі гэта адбылося? Ну, окей, ты тут такі шырокія пытанні задаеш для того, хто ведае, што такое Вархамер, чаго бы пачаць і як бы дзе-небудзь там знайсці і скончыць. Тут трэба паглынуцца ў тое, во-первых, ду другіх, трэціх, што тут трэба згадаць, мне складана. Давай так. Нараджэнне. Што вядома пра нараджэнне гэтага дзіцяці ці не дзіцяці, калі ён з'явіўся, як гэта было, як яго магутнасці з'яўляліся, здольнасці? Пра імператора варта ведаць, што дакладна пра яго мала што вядома, можна толькі ўскосна ўзгадаць яго нейкую гісторыю, то заўсёды спекуляцыя. Гэта вось такое яго лор, каб яго трымаць заўсёды вось гэты супермагутны істот. Наражаецца ён пры дапамозе кабала шаманаў, які там у некім вельмі дэгістарычным моманце у гісторыі чалавецтва, яны былі псайкерамі, яны прадбачылі тое, што чалавецтва сутыкнецца з варпам, з дземанамі, і што чалавецтву неабходна займець, каб да чалавецтва прыйшла магутная істота, якая магла іх вывесці праз гэтую цемру. Абаронец чалавецтва, скажам так. Той, хто зможа супрацьстаяць хаосу, скажам так. І яны праводзяць ритуал самазнішчэння, у выніку якога там праз пэўны час нараджаецца вось гэта істота імператара. Вядома, што ён нарадзіўся яшчэ да часу Хрыста, мне падаецца, дзесьці ў раёне, гэта ў лоры называецца Анатолія, то бок сучаснай Турцыі, там Грэцыі. Дзесьці ён там нарадзіўся, і увесь час гісторыі ён існаваў дзесьці як шэры кардынал. І тут нам трэба таксама паразмаўляць праз гэты вось ген бессмяротнага, пра так званых перпечулах, як яны называюцца, вечныя. І гэта не тыя вечныя, што ў Марвеле былі. Хаця, можа, ў Марвеле яны адтуль з'явіліся з Вархамера. Вечныя гэта умоўна тыя істоты, людзі, якія валодаюць генам бессмяротнасці. Яны могуць яго атрымаць як і пры нараджэнні, умоўна кажучы, так і пры штучных абставінах, то бок ёсць такія тэхналогіі у адной дакладнай арганізацыі, кабал так званы, которые
больш раскрываюцца падзеі, што они робяць у 30-тысячным тысячагоддзі про у історыі імперіі Манось, перпечуалами могут стать, но звычайно им именно рождаются. Ось император был самым моцным из их всех, и он был так само за того, что он родился в выніку гэтага ритуалу, неким чином он стал самым могутным цайкером из усіх. И вечных истот человек, людей их існавала, то есть там некалькі десятков, то есть довольно шмат. Ну, их было не шмат адносна как бы ўсёй гісторыі, але яны існавалі вельмі доўга. Так ці інакш, за шырмамі гісторыі яны ўзаемадзейнічалі адзін з адным, таму што імператор яго заўсёды было некае сваё бачанне, што рабіць, як спрыяць развіццю чалавецтва, ён заўсёды то бок сюда неяк ускосна удзейнічаў, знаходзіў высабленне ў розных кавалках гісторыі чалавецтва, прыходзіў, напрыклад, Александр Македонскі у гісторыі Вархамера, то гэта было адно з увасабленняў імператара. Пра імператара трэба разумець, што так як ён вельмі моцна псіхічнае адлюстраванне варпі мае, ён вельмі моцны псайкер, ён у прынцыпе можа прымаць любой воблік, які толькі магчыма. Калі калі апісваюцца ў кніжках у лоре, як імператор здзейнічае на наваколле, то гэта ён сапраўды мае такую некую моцную эманацыю, моцнай сілы ўплыву на людзей, што ну інакш немагчыма ўспрымаць яго як бога. І вось тут гэта дихатамія ў Вархамеры, то што ён сам сябе не лічыць богам, і як бы вось потым у часы імперыі мы прасоўвае імперскія ісціны, адмову ад рэлігіі, зусім іншае як бы узрэчаіснасць, што людзі не могуць проста бог, які намагаецца ўсім сказаць, што бога не існуе. Да, нешта такое. І кожны раз гэта розны образ, розны чалавек. Заўсёды, калі в кніжках там некая історія пра імператара, на заўсёды некая містыка акутана, і ён з'яўляецца там то ў вобразе старца, то з воіна ў залатых даспехах, то отца, то сына, то там любой образ. То есть ты его ніколі не пабачыш таким, якім ён ёсць. І ён мае вельмі моцны ўплыў, яго займаецца розныя канспірогі, давай так каб скарасіску, ты знаходзяць з цягам часу ўсіх вечных людзей, якія існавалі на тэры, так ці інакш. Многія падзеі гісторыі, якія адбываліся і у нашай сучаснай гісторыі, калі мы сёння будзем глядзець, то, што далей у сусвеце Вархамера адбывалася там да 30-х тысяч годзе до паўстання імперіум, а так ці інакш у гэтым можна прасачыць узаемадзеянне ці канфлікты паміж з гэтымі вечнымі. То бок, вось такая умоўная гісторыя, чым займаўся імператар. Так ці інакш, ён прыходзіў да ўлады, так ці інакш, ён схадзіў, дзесьці быў за кулісамі, но падчас ўжо вось эры разладу, калі чалавецтва пало ў заняпад, нам трэба тут ужо сканцэнтравацца, напэўна, сузіць увесь сусвет до памеру тэры, што адбываецца з старой зямлі. Тут да заняпаду яшчэ адну адзнаку хачу зрабіць, якая мяне турбавала, і я зразумеў, чаму так адбылося. Я не мог зразумець, чаму чалавецтва, такое звышмагутнае, тэхналагічна развітае чалавецтва, у нейкі момант прыйшло да заняпаду. І, ну, типу, з эльдарамі зразумела, яны там просто дасягнулі ўсяго, чаго хацелі, і пачалі просто, ну, адрывацца, так? Так, наркотыкі, так. Секс, дракс, рок-н-рол. А чалавецтва... Дакладна. Я так разумею, што чалавецтва просто дасягнула таго, што, груба кажучы, машыны, штучны інтэлект, усё рабілі за іх, усе веды, якія трэба былі ўжо здабыдзены, а ты, якія патрэбны былі, машыны самі даздабывалі, і чалавецтва просто... Ну, забіла на развіццё, таму што развіццё за іх рабілі тэхналогіі, якія на калісьці вынайшлі. Не, адбылося па-іншаму, што штучны інтэлект пайшоў супраць чалавека, іх адбылася і потым штучны інтэлект ужо супраць чалавецтва. Мне тут не укладваецца яшчэ ў галаве, прабачылі, запытаю. Штучны інтэлект, які проста вынаходзіць новыя веды, які па ўсіх параметрах лепшы за чалавецтва, ну, мацнейшы, і яны яго перамагаюць, як так, там... Дакладна гісторія лору, это заўсёды какой-то фандом, фанфік у гэтай часткі гісторіі. Тут я цябе дакладна не адкажу, таму што это заўсёды спекуляцыі, гэта заўсёды ў Вархамеры як такое міфы, всё гэта. Зразумела. Адзінага стаўлення прапісанага лору няма на гэты конт.
Мабыць, нехто больш дасвечаны цябе аб гэтым распавядзе, но я просто не так у каментарах. Бо мне таксама будзе цікава знайсці гэты матэрыял нарэшце. У папярэдніх выпусках шмат нам каментароў пакінулі такіх прям чытаеш і разумееш яшчэ больш, таму чытайце каментары. Да, каментары былі добрыя. Дзякуй усім, хто залішаў, хто паглядзеў, каму спадабалася. Тады рухаемся да разлому. Яшчэ наперад гэтым таксама адно ўдакладненне. Калі ў варпе ўжо пачалі з'яўляцца богі, вось, я так разумею, падчас, калі там Эльдарам крышу зносіла яшчэ да нараджэння чалавецтва, так? Да, там гэта перыяд, ён, так як у варпе ён не... не працуе час і прастора, як у рэчысным сусвеце, тому там нема простага паняцця, но так ці інакш, калі глядзець на гэта, то да, істоты, божественныя істоты в арпе, яны фарміраваліся ўжо задолго да чалавецтва. Чаму пра гэта пытаюся? Таму што мне крыху не зразумела, чаму чалавецтва так доўга не адчувала ўздзеяння гэтых багоў і там дэманаў з варп, таму што яны проста, чалавецтва не магло ўзаемадзейнічаць з варпам, ці... Таму што чалавецтва до таго, як здарылся разлом, псайкеры, яны былі вельмі унікальны і не было такого, то есть чалавецтва не было перадумоў натуральных да ўзаемадзеяння з варпам, яны не былі псіхічна актыўнымі, іх душы яны так не адлюстроўваліся ў варпы, як да разлому. І калі разлом заняпад цывілізацыі Эльдар здарыўся, гэта стала вось тым самым выклікам, які узбудзіў з'яўленне псайкераў значна-значна больш. То есть гэтага моманту, чаму гэта эра разладу, таму што сіюмінутна душы людзей сталі адлюстроўвацца мацней, чым раней. Яны пачалі, іх душы так пачалі свяціцца, а для істот варпа душы это іх то, чым яны пытаюцца. Яны праз гэтыя душы пачалі прарывацца ў рэальны сусвет. І пачало з'яўляцца шмат псайкераў, і з-за гэтага гэта так паўздзейнічала на цывілізацыю чалавека, вось падчас раздора, што прывело да заняпаду, таму што вось гэта ўсё яно выбухнула на чалавека. А заняпад і з'яўленне вока-жаху гэта адна і тая ж падзея. Так, так. І пра з'яўленне вока-жаху таксама пару словаў. Яно з'явілася, я так разумею, толькі праз тое, што Эльдары там пачалі секс, дракс і рок-н-рол у планетарным маштабе. Так, вока вужаса знаходзіцца ў цэнтры былой цывілізацыі Эльдар. То бок, вось гэта увесь іх то, как яны праводзілі сваё жыццё, умоўна, і тое, што яны транслірывалі, будучы вельмі псіхічна актыўнымі, створанымі, старажытнымі істотамі, то гэта ўсё вельмі дрэнна паўсплывала на варпе, нарадзіла чацвёртага бога хаоса Сланеш. І вось гэты момант нараджэння, это калі рэальную прастору разарвала ў цэнтры цывілізацыі Альдар, і на яго месцы з'явілася вока жаху. І так, добра, з'яўляецца вока жаху, і ў гэты же момант недзе там яшчэ адбываецца вайна штучнага інтэлекта з чалавецтвам, я так разумею. Плюс-мінус так, я не памятаю дакладна. Усё гэта здараецца паралельна недзе. Ну, умоўна, вось ад 10 до 20 тысячу год, задавай вось так, вот мы адбываемся, абмяжуем гэта, потому что ты задаеш пытанне, на кое я дакладна не могу адказаць. Меня там не было. Не, ну нормалёва, тое, што ты не можаш адказаць, гэта нормалёва, у нас з табой дыялог, і нас у каментарах дапоўніць, таму гэта цалкам норм. Тым больш у нас ёсць сцэнар, дзякуюш людзям, якія нас падтрымлівалі, Лесі ў прыватнасці. Пасля таго, як з'яўляецца разлом, Эльдары сыходзяць у паўцінні, там недзе хаваюцца і размяжоўваюцца. Ну, некалькі раз мы пра гэта размаўлялі ў выпуску пра істоты, пра Эльдар у прыватнасці. Чалавецтва, я так разумею, пасля страчвання штучнага інтэлекту, яны проста, ну, таксама дробяцца па розных планетах, там усё таксама дрэнна, і вось гэта... Ну, уяві, Ачко вужаса, яно просто на столкі называлася. Вока жаху, яно... Вось гэты выбух у варпе, так як людзі вандравалі па сусвету, па галактыцы праз варп, яно нарабіла там шмат якіх справаў, людзі не змаглі, просто адрэзала людзей ад камунікацыі паміж галактыкай. Гэта карацей, як калі б зараз была мацнейшая ўспышка на сонцы, у нас бы на планеце ўся электроніка адрубілася. Прыкладна такое там. А больш таго, нечакана людзей пачынае разрываць на вуліцы варп-праломы, і з них пачынаюць лезць дземаны. Вось што адбывалася.
Ось, тобо, ну, ось так і відбувся заніпати. Для кожної планети, для кожного сусвету, якою населило чоловік, воно відбувалося по-розному. Слухай, шмат питань. Про демонов не задам, коли... Не супокойся, коли не задам. А як демонов забивають? Просто там пулю у бошку ці святою водою, ці як? Серебряные кулі, коля там, ну, это я так жартую, но там там шмат варіантів. Вони весь прикол демонів, що яны ти їх не можеш забити, то есть яны не можуть просто так у реальність перенестись із варпа. Їм завжди нужно взяти псайкер, психічно активне некое проводник, так. І яны мають ось таку ілюзорну істотність у реальному сусветі. Тобто яны зараз усе залежить від того, наскільки ось тут, ну, как бы, як відбувається, наприклад, я це просто приведу приклад, як це відбувається, наприклад, ось захотіли легіони хаоса кудись там напасть на некую планету імперію, їм треба у союзників своїх закликати демонів хаоса, і вони роблять некий жорсткий ритуал з великими там з великой кількістю крові, називаємося своїми словами, і якби ось гэтые эманации страждання, гвалту, все такого, яно привлікає демонів у сусвет варпа, богов, гэта ўсё починає колыхаться поміж реальним сусветом варпа, і демони починають прерываться у сусвет, ну, каб не у реальний сусвет, ну, каб їм знаходиться, їм завсёды потрібна ось гэта подпитка, тобі хаос їм завсёды потребує ось гэта, потребує усі аспекти хаоса, там, у Нургла это разложение, у Корна это резня без конца, Дзинич это весь час подман, хлусня, у Сланиш это гедонизм и садомия. Все, вот это, я вот такими умовными преназовниками их это все окресливаю, потому что вот это, все, чем занимаются хаситы в этот момент, это максимальный хвалт, как бы вот это помежу реальным сосветом и варпом, тут разбентежить и запустить демона у реальный сосвет. И демоны их изгоняют у варп назад, как бы, то есть их максимум убить. То экзорцисты забивают оболочку, как там, да. В окладку. Так, так. Демони — це вокладки у реальному сусвіті, яны, ти їх забиваєш, вони можуть перейти у варп через певний час, через стагоддя, через некілька днів, через тисячогоддя, так як ми пам'ятаємо, у варпі нема часу. Вони перераджаються, нараджаються, і все рівно вони ось хочуть туди, ну, реальний сусвіт, пожирати ось цю психічну енергію людей. Окей. Розібралися. Вока в ужасу, розлом відбився. З'являється все більше і більше псайкерів про це, чоловіка псайкерів. І тут, я так розумію, імператор розуміє, що, ну, все, вже псайкерів зашмат, чоловіство починає вельми мостно взаємодіяти з варпом, треба нечто за цим робити. Тут отримується так, що ось ми вже десь підходимо, ми знаходимося десь 25-26 тисячогоддя у сусвіті Вархаммера, стара Земля під час розладу. Ми вже сузимося з усієї галактики, як би з її не вискокувати, тому що ж можна улететь і не повернутися ніколи. До старої Землі старожитної. І старожитная Земля — это вынищенная планета, все океаны, яны испарились, ядерная зброя знищила всю цивилизацию, человечество скатилось в феодализм, техноварваризм, и стал варварский конфликт. Тобы это там так само процветают культы хаоса, ну, отбывается жах, как бы все 7-9 колов ада, и все это отбывается на Земле. И подчас разладу император разумеет, что как бы ранее и позднее эти штормы скончатся, и он разумеет как бы погрозу богов хаоса, так как люди стали вельми психоактивными, и хаос, он только и жаждет то, как бы пожрать возле этого все. То есть это является его боги хаоса, это их как бы истотность, чтобы они хочут пожрать все человечество, и вот из-за этого у человечества такие великие проблемы с хаосом. Император это все бачит, он так чи інакше вирішає, що йому треба об'єднати все людство, і у його є ось бачення. Как бы, максимально все тиранічно відбувається. Вибор дає він своїм всім супротивникам під час приходу до влади на Тери,
падчас сваіх аб'яднальных войн, які ён распачаў, так или інакш выбор простой: ці ты са мной, ці ты тебя не існуе. Вось какой он выбор дае. І, в принципе, то есть у гэты час нам тут написали у сцэнары, что там з'яўляецца вось гэта команда супер перпечуал, які пачынаюць распрацоўваць план спасення чалавецтва. Там было трошки не так. Імператор, ён вышуківаў усіх вечных, ён сабраў розных людзей, кшталту Малкадора Сігеліта, свайго паплечніка, рэгента імперыума ў будучыні. Ён знайшоў, напрыклад, Амару Астарту, якая была біоінжынерам, і катарая памагла яму распрацаваць гэтых вось легіянераў, прымархаў. Таксама была, напрыклад, Эрда, што даволі недаўна яна з'явілася ў лоре, то бок ГВ пачало яго прапісваць. Для мяне, нават для фаната з каких там 10-х, 8-х гадоў, гэта такое трошкі новае, то там пра нё нават лора не шмат, вядома, што яна проста маць прымарха умоўна, ускосе яна таксама была паплечніца імператара. Так ці інакш, імператар вышуківаў усіх гэтых людзей цягам часу і намагаецца іх супрацоўнічаць, што яны супрацоўнічалі на яго. Тым ці іншым чынам яны ўсе ад яго сыходзяць за сваіх уласных спакусаў, некаторыя праз яго устраюваюць некі крыце кажучы, ён так ці інакш на шляху ён іх всех выкарыстаў, ён усё, што яму трэба, ад іх атрымаў, ён всех сваіх палічнікаў цягам часу страціў, но у яго было вельмі моцнае бачанне, куды рухацца, ён туды і рухаўся, в прынцыпе. Ён разладзіў аб'яднальныя войны на тэрі, вышэй узгаданыя асобы дапамаглі ему распрацаваць першых суперсалдат воінаў, генетычна мадыфікаваных грамавых воінаў, які пры дапамозе якіх ён у прынцыпе пачаў аб'ядноўваць тэхнадзяржавы, тэхнаварварскія дзяржавы землі, коіх тэры старой землі, так, якіх было шмат па ўсім кантынентам планеты, і ўсё гэта адбывалось там некалькі стагоддзяў. Грамавыя войны, яны апыніліся не то што ненадзейнымі, но так як это былі першыя спакусы імператара ў генетычным мадыфікаванні і стварэнні транслюдзей, яны былі не самыя надзейныя, яны вельмі хутка ўміралі, яны ламаліся на біомеханічным узроўні, там некаторыя мутацыі былі. Яны былі ненадзейныя, яны іх немагчыма было кантраляваць у бачанні імператара. І каб трошачкі разумець пра імператара, для трошачкі яго перспектыву, для яго ўсё інструмент. Усё інструмент у яго ідэях. І грамавыя войны, і супрацоўнічаства з перпечуаламі, і потым прымахі. І будучы, ўсё гэта для яго інструмент дасягнення мэтаў. Ўсё для яго інструмент. То есть імператор — гэта такая, канешна, асоба ангелічная і божэсцяная, але трэба разумець, што гэта максімальны жорсткі тыран. Слухай, а ў яго ўвогуле праглядваліся нейкія пачуцці? Ці ён быў такі, увесь такі, як-то... Ён весь міфічны, так. Ён быў супермефічны, ён мог на сябе зрабіць на звычайнага чалавека, і нават на сваіх умоўных сыноў ён рабіў на ўсіх розныя ўражанні, разумееш, то есть кожны з прымархаў нават ведаеце яго па-рознаму, і ніхто не ведае яго агулам. В этом весь яго, уся яго ідэя. Вось. Там з Эрдай, дарэчы, з маткай прымархаў, мы ж зараз падыходзім па факту да прымархаў, да стварэння сыноў. Я так разумею, цікавая рэч у тым, што Game Workshop просто перапісаў гэты лор з кожнай рэдакцыі. І мы з табой у мінулым выпуску казалі пра тое, што прымархі, пасля таго, як яны з'явіліся, яны разляцеліся па розных планетах, таму што гэта была нейкая дыверсія з варпу. А як я разумею, зараз у новых рэдакцыях гэта дыверсія маткі. Яны удакладнілі. Да. Так, што тыпу хаос паказаў мацеры. Карацей, маці паказаў, што будзе з сынамі, што яны выключныя інструменты для бацькі, для імператару. І яна псіханула такая і зрабіла там гэтую дыверсію, што яны разляцеліся па розных кутках галактыкі. Ну так, калі вось я ў свой час уваходзіў у сусвет Вархамера, тады становішся было такое, што вось цось здарылася, і прымархі разляцеліся па галактыкі. Шосьці звязанае з варпам, штосьці дзесьці там імператор на нейкія умовы з згубляльнымі сіламі варпа зладзіў,
закон чаго ён атрымал магчымасць стварыць гэтых прымархаў, і потым што здарылася, іх раскідала па галах. Ну, тут удакладнілі. Да, тут ужо больш сучасным лорам, яны нават і папярэднія нейкія падзеі там змянілі, перапісалі лоры, ну каб бы яно как. Ну нам гэта не сильно, не моцна цікава, нам цікава просто цалкам ахапіць увесь лор. Мульцісусвет. Дарэчы, так, глядзі, тут такое пытанне ў мне ўзнікла. Прымархі, якіх зараз імператор ось будзе ствараць, каб весці свае легіёны далей захапляць галактыку, атрымліваецца, гэта першыя істоты, самыя першыя генетычна мадыфікаваныя, якіх ён стварыў. Там тут нават яшчэ да грамавых войнаў ён ужо іх пачаў рабіць. Правильно? Так, у яго ідэя была стварыць штучных вечных. Тут у мяне не укладваецца што ў галаве. Ён першым стварае прымархаў ідэальных сваіх сыноў, якія там суперідэальныя па ўсіх параметрах, супернадзейныя скропкі гледжання біялогіі, і ў той жа час потым ён стварае грамавых войнаў, паляпшае генакодам, стварае там гэтых астартасаў, якія не такія добрыя, як прымархі, як самы першы яго эксперымент. Як так патрымалася? Глядзі, я трошачкі пастаўлю ў цябе ўсё па палошкам, каб ты разумеў. Аб'яднальныя войны, стварэнне кармавых войнаў і праект Астартес будучых легіянераў і прымархаў, гэта ўсё адбываецца амаль вось у адзін час. То бок ён ведзе аб'яднальныя войны, стварае, то есть ён шмат каго генна мадыфікаваных істот стварыў. Кармавыя войны былі аднімі з першых. Ён таксама аднімі з першых пры дапамозе свайго ўласнага генетычнага коду стварыў сваю асабістую гвардыю Адептус Кустодес. Яго асобнымі ахоўнікамі, ягоная гварда, залатыя войны, якія максімальна і агульна і падпарадкоўваюцца і маюць як там 100% давер да імператара, таму што яны ніколі яго не прыдадуць. Ну, выконваюць яго волю, карацей. Да, максімальна как-то падвержаны яго волі. Грамавыя войны — гэта першы спакусу імператара на генам на транслюдзей, і ён быў как бы вось першым для запуску і неабходным у данны момент. Но ён адразу бачыў, ён не разлічваў грамавых войнаў залішаць. Гэта быў такі праект на хуткую руку. Праект сапраўдны праект транслюдзей, вось вайроў, якія пайдуць далей заваяваць галактыку, ён разумеў, што гэта не пра грамавых войнаў. Ён уже пачынае вось тымі вечнымі сэрдай з Астарта, ён уже пачынае вось гэтыя праекты, праект прымах, то бок ён разумее, што пад часу, калі ён захопіць старую зямлю, аб'яднае Тэру, яму уже патрэбна будзе, калі выходзіць в космос, яму патрэбны некі моцныя істоты кшталту вечных, таму што ён лічыў, што вось Homo sapiens, яны вось паміж сабой перпечувалі, называлі сябе Homo superior, так як яны былі вечныя, так як яны былі звыш людзьмі, умоўна, не генетычна мадыфікаванымі, а натуральна такімі нейкім чынам стаўшы. Яго было бачанне, што і вось трэба неяк прывесці да гэтага становішча чалавецтва. І все праекты транслюдзей — гэта так вось інструмент да дасягнення гэтай булмэты. То есть ему трэба былі грамавыя войны, чтобы аб'яднаць зямлю, ему патрэбны былі прымархі, каб павесці свае легіёны, заваёўваць галактыку і знаходзіць людскія міры па галактыцы. І вось у яго была ідэя стварыць штучных вечных, і там як адбылося некім у некім моманце часу, не скажу дакладна, калі ласка, не пытай задаты мяне, мучаюць гэтае пытанне, калі нормально, дакладна нормально адбылося, проста гэта адбылося і жыві з гэтым. У некі момант ён адпраўляецца на некі сусвет Молях, які мае вельмі тонкую межу паміж варпам і рэальным сусветам, ён заходзіў у гэты варп, і ён там сустракаецца з багамі хаоса, з істотамі з губляльнымі сіламі, і заключае з імі некі пакт, які, ну, невядома, што ён там дакладна зрабіў, але факт у тым, што ён у выніку змог вось гэты праект прымархаў закласці нешта ў прымархаў, каб яны сталі такімі, якія яны ёсць. То есть там было ўздзеянне не толькі вось ту генов імператара, гены маці прымархаў Эрды, біоінжынерія, но таксама в них штосьці заляцела з варпа. І вось ён пачаў распрацоўваць гэтых ідэальных вечных прымархаў,
І кожны прымарх ён у выніку там ужо ў гісторыі Вархамера ён стаў как бы супер унікальнай істотай і з генетычнага матэрыяла кожнага прымарху і быў взяты імпринт, з гэтага імпринта рабіліся ўжо пад кожнага прымарху былі створаны 20 легіёнаў. Вядома, што было 20 прымархаў, па факце іх было 21, а тут в твоём сцэнарыі, што мне дарэчы невядома, мяне здзівіла, што нават ёсць 22. Ну там мы дойдем до гэтага потым. Ну, факт в тым, што ён стварыў 21 прымарха, 20 легіёнаў і па іх можна сказаць в обліку і пад упадабленню генетычнага матэрыяла. І што адбываецца, то ён адзін з першых легіёнаў, ён так і назваўся, першы, потым вядомы як цёмны ангел з прымахам Львом Эль Джонсонам, пра каторага ты ўзгадаваў вельмі добра, ты яго патлумачыў як тыповы рыцар Артур круглага стала. Вось. Ну вось это как бы я трошкі вернусь. У выніку Эрда і Астарты яны прыдаюць імператара і губляльныя сілы адчыняюць вось то, што распавядаў Эрдзе нейкую умоўную праўду пра будучыню, што здарыцца з яе умоўна сынамі, і яна дапамагае хаосу, каб раскідаць гэтых прымархаў па галактыкі, каб яны не дасталіся імператару. Астарта, біоінжынер-генетык па плечніцы імператара, яна у выніку знішчае ўсе дадзеныя, як стварыць легіёны, як ствараць прымарх, але імператор ён, ну ён амаль бог, ён усё ведаў, ён уже даўным-даўно ўсё сябе бэкапнуў. У него ўсё засталася. То бок ён выкарыстаў і тую, і тую, дасягнуў сваіх мэтаў і как бы ўсё Боже, як предательства будзе? Зараз давай. Здрадніцтва. Да, вось, то есть усе здрады, якія ўчынілі яму паплечнікі, каб знішчыць праект прымархаў і легіёнаў, ён іх усіх пераадолеў і захаваў за сабой усю неабходную волю і ўладу, якую яму было патрэбна, каб дасягнуць сваіх мэтаў. І у чым застаецца імператар у гэты момант? Ён застаецца са сваімі грамавымі воінамі, ён застаецца з адептус кустодес, ён страціў прымарха ў прасторы і часе, і засталіся іх генетычныя матэрыялы, і, ў прынцыпе, ён далі сам і пры самастойны і пры дапамозе іншых істот, ну, людзей, тэхнолагаў, ён далей развівае праект Адептус Астартес, легіёнаў прымархаў, ўжо без прымархаў. І адзін, што здараецца, гэта не памятаю, як то Платон называецца, но факт заключаецца ў тым, што калі грамавыя воіны ўжо фактычна аб'ядналі ўсю тэру, яны ў некі поўны момант іхні генералы, іхні камандзіры, а там былі такія умоўныя протапрымархі, таксама былі спакусы гэтага праекта. То есть грамавыя войны, гэта было чашка Петры для умоўна для імператара, і там таксама былі вось гэты генералы, яны как бы прота такія прымархі і лідары вось для грамавых войнаў. Яны как бы зразумелі, калі што іх выкарысталі і што з імі здарыцца. У гэты момант імператар выпусціў на іх свой першы легіён, самых першых Астартес. Там вельмі такая, я чытаў, неяк знаходзіў даўным-даўно гісторыя, як гэта адбылося, то ўсё прапісалі прям в прозе, не проста фандом вікі. Там у выніку першы легіён у будучыні цёмных ангелаў і адептус кустодес, яны знішаюць усіх грамавых воінаў. Просто ў велізарнай бітве імператар вырашае вынішчыць увесь свой неудалы праект, ён выканаў усе мэты, якія былі патрэбны, у прынцыпе, как бы грамавыя воіны з карты гісторыі, яны знікаюць, залішаюцца некім адзіны індывідуумы, які так ці інакш ведуць падпольную барацьбу супраць імператара, но ні на што не ўплываюць ужо. Тут пакуль мы далі не дашлі пасля перавароту. Адептус Астартес, гэта праект, над якім імператар пасля ўжо працуе, гэта легіёны. Так, гэта будучыя касмадэсантнікі. Так, гэта яны ёсць. Чаму ён іх называе Адептус Астартес, улічваючы тое, што тая самая Астартес, яна была... Это в ягонах, как бы, вось гэта назва ў выніку. Это так... Ну, яна была галоўным біоінжынерам, якая займалася распрацоўкай. Так, але ж яна здрадніцай апынулася для імператара.
Ну вось такая назва адептус астартес. Ну, то бок, ну, вось, я, да, то бок яно как бы перейшло раней гэтага ў лоры, вось то што я згадаваў. Ну, гэтага не сустракалася, то есть это таксама нейкая пэўная частка развіцця сусвету, якая вось вось яно так. Глядзі, яшчэ цікавы момант, гэта вось падчас перавароту, я так разумею, недзе адразу пасля гэтага перавароту імператар выходзіць у бліжэйшы космас і прыходзіць на Марс, так? Тут трэба заўважыць, што Марс ён не быў першым спакусам імператара, першае калі ён выйшаў у космас, і тое, што ў выніку распачало вялікі крыжацкі паход, які імператар зладзіў, гэта то аб'яднальныя войны на месяц. Месяц спадарожнік Зямлі ўжо на той момант Тэры, нарадзіўшыся імперыума чалавека пасля аб'яднальных войн. У Вархамеры месяц называецца Луна лацініцай. Тому я так і буду называць, так просто тупо зручней. На Луне абітаў яшчэ з часоў дары разладу падчас залатого веку чалавецтва. Так інакш там апынюся такі культ Селінар. Гэта культ, які ставіў сваёй мэтай знайсці інструменты стварэння працягвання жыцця. Вось і не даць ім как вось якую чалавецтву завалодаць гэтымі ведамі, то бок такія умоўныя ілюмінаты, якія таксама цягам гісторыі чалавецтва так ці інакш існавалі увесь час у розных формах, істотах і нават да чалавецтва. Гэта культ Селінар, як бы ён не назваўся ў папярэднія часы, ён існаваў. І вось яны абіталі на той момант на спадарожнікі Зямлі на Луне, і это был першы спакус імператара, каб бы заваяваць. Яму патрэбна была Луна, па-першае, таму што яна была спадарожнікам Зямлі, першай кропкай у выхаду ў прасторы космаса, а таксама культ Селінар, ён валодаў вельмі моцнымі біятэхналогіямі для геннай мадыфікацыі, таму што іх галоўная ідэя, да чаго іх культы развіліся, іх была ідэя при дапамозе клянавання стварэння ідэальных увасабленняў архетыпаў чалавека, там 7 ці 8 архетыпаў чалавека, якія яны знайшлі вось. І это вот у іх такі культ, яны вось гэтым займаліся на ўзроўні геннай інжынерыі. І першае, што робіць імператар, ён скарае культ Селінар, пакаряе тых. І гэта быў першы выхад легіёна са стартас, першых легіёнаў на вось гэты на рух заваявання галактыкі. І тут варта адзначыць, гэта былі тры першых легіёны, першы, который ішоў в авангардзе, ён быў без назвы. Потым ён стаў вядомы, ён быў без назвы, і яны калі атакавалі Луну, у выніку за 6 гадзін яны прывялі яе да сагласія, і склонілі, і Селінар выжыўшы, яны склонілі калені перад імператарам і далучыліся да імперыума за 6 гадзін. І вось гэты легіён, 16-ты легіён, ён атрымаў, то есть паведамленне, якое вышэйшы матрыарх Селінар даслала на зямлю імператару: забіріце сваіх ваўкоў. І ад гэтага, ад гэтай падзеі 16 легіён стаў вядомы як Луна Волкс, месяцовыя лунныя волкі. І гэта менавіта той легіён, які потым атрымаў першы прымах, першы знойдзены прымах, але па лічбе ён 16-ты, Хорус, які потым стварыў усю ерэсь Хоруса. То бок вот гэта першы легіён, які выйшаў у прастор. Я чаму пра Марс пытаю? Далей быў Марс. І далей там... был Марс і все іншыя планеты з сонечнай зорнай сістэмы. Але Марс адметны тым, што там з'яўляецца культ Адептус Механікус, які імператара увасабляе як бога з машын, і імператар з гэтым спагаджаецца, таму што ну машына. Ну, карацей, мы пра гэта распавядалі у частцы пра імперыум чалавецтва. Мне тут адно пытанне засталося. Чаму вось гэтая падзея са стварэннем Адептус Механікус, тое, што яны там незалежнасць нейкую атрымалі, тое, што там аскепак гэтага ктана захоўваецца, вакол якога гэты Адептус Механікус з'явіўся. Смок пустэчы, так. Смок пустэчы, так. Там, дарэчы, цікавая гісторыя, як імператар на Землі гэты аскепак трапіў на Землю калісьці, ператварыўся ў смока, імператар яго забіў. Так, і потым гэты аскепак захаваў на Марсе. Вакруг гэтага аскепка стварыўся цэлы такі культ Механікусу, які імператара да.
мне а той працэс я это перебью это вось у нашым сценарі лес даслаў вельмі цікавую рэч то что я не гэтага не ведаў это тое что вось сам момант как імператор знішчыў смок у гісторыі чалавецтва атрымала увасабленне вось у выглядзе святого Георгія то есть гэты момант перамогі смока вось это у гісторыі чалавецтва на рэлігіёзным уровні такая цікавая да такой спойлер у мяне пытанне глобальнае я пакуль што не разумею чаму гэта так важна чаму увогуле гісторыя Марса Адептус Механікус такая важная ў гэтым сусвеце выдаецца што ну Адептус Механікус потым нічога асаблівае не рабілі ну ёсць і ёсць такі культ ну і ладно нешта там бадзяюцца ходзяць туды-сюды тут сэнс у тым што з'яўляе сабой істота дракона пустэчы Ктан вот этого цмока якого забіл імператор і ён его не забіл ён его згвалціл і засадзіў у турму глыбоко на Марсе тут мы трошки павернемся до некрона у некроны калі перейшлі вось яны перейшлі воз гэты прайшлі працэс біяпереносу у металічныя целы сталі фактычна тэрмінатарамі знешне і гэты матэрыял Боже як же он там называецца ну раз і не кантракрація гэта жывы метал то есть яны ты калі у чым прикол некронаў ты не можаш іх амаль знішчыць то есть ты вось гэты металічны шкілет ты его знішаеш а ён бере збіраецца то есть нават калі ты его там на часткі разрывал ён бере збіраецца ну, воскресаю зноў гэта адбываецца так што ці ён на месцы сабіраецца разам і ідзе далей ці яго телепартыра назад в грабніцу і ён там сабіраецца і далей вось так вот бесконцы працэс вось гэты працэс біяпереноса увогуле магчымасць не кранцір так існаваць яна вось гэта наколькі я разумею калі я правильно разумею каментарах могут меня гледачы выправіць але менавіта вось гэты Ктан вось его дракон пустэчы ён быў увасабленнем вось гэтай тэхналагічнасць тэхналагічнага адлюстравання у рэчаіснасці і то з-за чаго ну з-за того что аскепак Ктана был на Марсе і тыя людзі які насялялі каланізавалі Марс ён так ці інакш яны падплыва яны былі пад уздзеяннем калыхання вось эманацыі якія сходзілі з глубін Марса ад гэтага Ктана яны так ці інакш іх прыцягівала вось гэта вось гэты культ машыны назовём его так то есть яны то есть все технологии пачалі скажем так вельмі моцна буставаліся яны на Марсе тут трэба напэўна патлумачыць як это свеце Вархамера вось дух машыны что то бок вось твое пытанне ты не разумееш прычом тут Адептус Механікус і тут машыны яны самі все працуюць історыя са штучным інтэлектам у выніку яна не вельмі зразумела як яна скончылася таму што ёсць такая тэорія канспірагічная што вось гэты дух машыны якому моліцца Адептус Механікус гэта ёсць той штучны інтэлект і кожны вось гэты гранд караблі імперіума там все ці машыны все нават цепной меч там болтер ва ўсім ёсць вось гэта увасабленне бога машыны вось гэта некі дух і прыклад самы такой яры прыведу это і 40-тысячнага історія ордэна багровых кулакоў яго знішчэння яны на сваём родным міре Рына супрацьстаялі оркам агент стол отц яны прагралі яны вельмі адважна моцна ваявалі но яны прыгралі і фактычна там ёсць такая історыя такой ленд-рейдер велізарны танк легіёна Астартес ён его дух машыны так раззлаваўся что ён нават без экіпажа на сервітарах невядома адкуль у него былі боепрыпасы за пафоса напэўна но ён яшчэ там некалькі тыдняў сам сабой сам змагаўся з оркамі то есть на сваю лютай ярасці титаны напрыклад у Адептус Механікус гэта богападобныя машыны якія это вось прям святое увасабленне веры Адептус Механікус у бога ў машыне таму што пра титанаў что трэба ведаць то есть каб кіраваць титанам ёсць некалькі прынцыпсаў падрыхтаваных спецыяльна механікамі чалавек людзей каб узаемадзейнічаць вось з гэтымі інтэрфейсамі божественнай машыне дзе ты это бачу я гэта кіно называлася рубеж нейкі там Пасіфік Рім Пасіфік Рім так
Да, яно першы добры лайно. Да. Да, вельмі падобная гісторыя. То есть прыкладна просто там у Pacific Rim там яны два пілота связывались так, паміж сабой і існавалі. А тут элемент у тым, што Тытан ён сам у сваёй свядомасцю нейкай валодае, то есть прынцып, калі соединяется, злучается с этой машиной, и он может стратить себя, его может это вот, велизарная машинная сведомость его поглынуть, зварьететь и все такое. И яны, то есть шмат историк, или ты читаешь там про титанов, есть этой арки истории про принципов, как яны керуют, как яны воюют в этих титанах, что это завсёды некий диалог с машиной. Это, ты, вот ты, например, глядел, мне тебя скидывал этот невеличкий сериал про темных ангелов. Там был такой момент, ты глядел его? Не, не помню. Такой черно-белый. Не. Напевно, не бачу. Там есть вельми добрый момент, где командир корабля новый, то есть командир, который командовал космическим кораблем, он загинул, и его заступница, она повинна была взять команду над кораблем, и она, когда с ним сполучается, там вельми добрый адлюстровывается момент, как вот она сустракается с этим духом машине, обещая ему помсту, каб ён отжил, каб ён ей подчинился. И вот это там вельми прыгожа показано, вот как оно во всем Вархаммере отбывается. И вот в этом сутность. Адептус Механикус, яны как бы, вот для них это их религия. И яны будут священными маслами и ритуалами, потребовать этот дух машины, задабривать его. И все, что яны ведают по технологии, яны ничего не створяют. Яны законсервовывают строй, поклоняются это як религии. И главная идея, как бы, плоть слаба, и треба переутвориться у машину. И отсюда идея, вот это то, что они заменяют себя кибернетичными приладами, руки и ноги могут там, ну, робить вот все эти технологичные, техноварварские, религиозные штуки, какие они робят. Я отказал на твое питание. Так, отказал, вельми шильно, вельми добрый, дякую. Теперь все зразумело. Рушаемся далі. Далі, я так разумею, ідзе эпоха вось гэтых крыжацкіх паходаў заваяванняў новых міроў і пошукаў прымархаў, так? Да, адмываецца, што ну, імператор стварае свае легіёны, гэта сталы працэс, яны напаўняюцца, іх все больш, ён захапляе сонечную сістэму, ён уладзіць саюз с Адептус Механікус, і вось гэта імперская аквіла, которая ёсць как бы сімвалам імперіума чалавека, яна адлюстроўвае адна галава гэтага арла. Это Империум человечества, другая это адлюстровая вось союз Адептус Механикус, насколько я помню. Но, конечно, двуглавый орел, это такая тема с Вархаммером, я кажу. Вельми такие, ты уже один раз узгадал, мне сдается, что это какие-то странные параллели с участным сусветом. Вось, они-то на самом решении вельми видовочные. Да. Подумать лишний раз на концу свету и параллели с рэчаіснасцю провести тут. Я на самом деле, что напомню, я бы еще так, а тут доходишь от истории, аудитории про Вархаммер хотел донести, что как бы люди трошки не успрымали, как это вот веселый марвелский сусвет. Нет, это вельми жесткий, змрочный, жестокий сусвет, змрочный, добро и зло, есть только война и смерть. И я на вот помню, развяжал, что чему я вот за таким сусветом, чему мне на вот цікаво, чему я сочу, зразумела, что там, ну, детинство, здесь я на его подсел. Але на вот каким бы он вот таким жестоким не был и таким культурно-попсовым, как его робят зараз ГВ, но им можно знайти вельми такие грунтовные думки и разважания на то, куда бы могли бы приехать, будь у нас весь час война в нашем сусвете. И потому что, ведаешь, там такое ультранасилие отбывается, такое чистейшее у своей фантазии, что ты, когда это трошки перевариваешь и глядишь глубее, как бы находишь цікавые речи. Напомню то, что вот меня в Вархаммере такое адлюстрование рэчаіснасці. Ну, отойдем назад от лиричной ноты, повернемся. Где мы там зупинились? Зупинились на крыжацких походах, и я тут одразу тебе запытаю, ці будем мы про усіх примархов распавядаць коротенько, ці гэта утопія? Тут
Тут слухай, гэта насамрэч асабісты выпуск, і я тут можна бясконца пра іх распавядаць, таму што я ведаю какую-то частку лора всех примархаў, частку лора я ўжо, мабыць, упусціў. Арка ўвогуле Ерісі Хораса, так як Black Library я распавядаў, яны ж пішуць гэтыя навелы весь час. Гэта арка Ерісі Хораса, яна ўжо скончылася на асадзе Тэры, то бок пра ўсіх примархаў, калі хочацца дакладна пачытаць, можна залезць на каменцы вікі фандом Павахі, там шмат інфармацыі. Тады давай, давай скіпанем, так, толькі асноўных, будзем размаўляць сёння пра тых, хто нам больш цікавы з кропкі гледжання таймлайну, плюс мы пра у выпуску, у другім выпуску пра імперіум чалавецтва, там таксама штук 5 ці 6 іх разабралі крышачку. Чым скончваю, што асноўнага адбываецца падчас крыжацкіх паходаў? І вось што адбываецца паміж крыжацкімі паходамі і Ерысю Хоруса? Што там адбываецца? То мы зараз будзем размаўляць пра перыяд, вось як чалавецтва выйшла на імператор заваяваў Луну і да моманту трыумфу на так званого Наулоноре. Вось гэта перыяд вялікага крыжацкага паходу. Што адбываецца? То есть гэта некалькі стагоддзяў адбывалася, цягнулася, падчас чаго імператор і ягоныя легіёны, то есть не толькі касманесантнікі, легіёны са старта ідуць у прастору заваёўваць, знаходзяць людскія міры, там і механікусы ідуць, там і іншыя дамы сонечнай сістэмы, і таксама астрамілітарам, раней вядомая як імперская гвардыя, то бок там, у прынцыпе, чалавецтва патрохі пачынае знаходзіць, усталёўваць кантакт з іннымі чалавецкімі мірамі, і ідэя такая, што прыводзіць да так званого to the agreement, согласия. Яны прапануюць чалавецкім мірам далучыцца да нас ці быць знішчанымі. Калі яны далучаюцца, то яны выходзяць у лоны імперіума і як бы далей ідуць у прастору шукаць іншых, а мір увасабляецца у лоны імперіума, як я ўжо згадаў. Ці іншы варіант, ну, это ультранасільне знішчэнне і заваявання шляхам вогнішча і меча. Таксама ёсць мэта, так як падчас разладу чалавека вельмі жорстка яно пакутвала ад ксенаскіх рас і ад дэманаў, у прынцыпе, там а некай талерантнасці і добрых адносінах да іншаземных рас. Увогуле у Вархамеры гэта ўсё ксенасы, ксенас павінен быць знішчан. Вось там максімальны ультрафашызм у гэтым пляне. І любая раса ксенасаў, з якой сустракалася імператор і чалавецтва, при дапамозе легіёнаў яна знішчалася, так ці інакш. То есть вынішчалася, вычышчалася, і гэтыя плёнаты ці пераканалізіраваліся, ці ўвогуле выкрэсліваліся з імперскіх архіваў з факта таго, што яны проста цалкам знішчаны. Ну і так, такім чынам імператор развівае свой уплыў у галактыкі, павертае міры ў лоны імперіума і патрохі адзін за адным пачынае знаходзіць сваіх сыноў на розных планетах. Я пра прымахаў усё роўна трэба паразмаўляць, мабыць, мы пра кожнага дакладна не распавядзем, таму што тут 18 істот, яны вельмі такія прапісаны персанажы, пра іх можна бясконца распавядаць. Но што трэба разумець пра прымахаў, яны фактычна полубогі. То есть калі імператор успрымаецца як бог, то яны полубогі. Для звычайных людзей гэта высшыя істоты. У любым выпадку, як бы там імперскія ісціны не насаждалі, гэта транслюдзі. І яны, кожны примарх яго разбрасала па прасторы галактыцы, розныя планеты. На розныя міры іх занесло, і кожны з них, з'яўляючыся унікальнай істотай, з унікальнымі закладзенымі параметрамі, то есть яны рэгенерыруюць, яны вельмі вумныя, яны ўсё быстро падхватваюць на лету, у іх на генетычным узроўні імператор заклаў ім все неабходныя веды, інструменты, яны максімальна смертаносныя, то есть яны з'яўляюцца вось гэтым тым homo superior, пра які вось марыў умоўна марыў імператор. І яны, кожны прымах, так ці інакш, ён з'явіўся такім на той планеце, дзе ён напынуўся, ключовым фактарам развіцця гісторыі чалавека у дадзеным, у кожным асобным выпадку.
некаторыя з іх, большасць з іх, яны так ці інакш прыйшлі да ўлады на сваёй планеце ці завалодалі велізарнымі колькасцямі прасторы вакол гэтай планеты, напрыклад, як самы такой яркі сын Рабау Джыліман 13-го легіёна, ён увогуле трапіў там на цэнтральную планету такой міні-імперіі, якая падчас эры разладу яна больш-менш захавалася, і у іх больш-менш захавалася міжпрасторавая камунікацыя з іншымі планетамі, і ў прынцыпе там было такое невялічкая цывілізацыя у кішэні галактыцы, якой адзін прымарх кіраваў. То есть, ну, ён там трапіў, так сказаць, у элітную сям'ю, яго там быў, яго там папік, в прынцыпе, скарміў нармальна, да, і даў яму як нашчадку, тому што яны ўсе перараслі ўсіх, каму яны трапілі, да ўсіх настаўнікаў умоўных сваіх отцоў і мацярей, хто бы іх там не прыюціў, ці яны самастойна, яны ўсіх пераадолелі, яны падняліся пось гэтай вышэй пішавой цепочкі і малі велізарны ўплыў на тыя цывілізацыі, дзе яны знаходзіліся. Некаторыя, напрыклад, як Ангрон, прымарх 12-го легіёна, пажырацелі сусвету, ён вось у яго вельмі трагічная гісторыя здарылася. Напрыклад, імператор у яго напэўна закладываў вялікую такую эмпатыю, а ён трапіў на планету, якая называлась Нусэрія. І гэта фактычна вось гладыатарскі Рім да Ісуса Хрыста. Ён у яго здарылася гісторыя Спартака. Яго знайшлі, яму всадзі, там на гэтай планеце весь быў прыкол, што ну, арена гладыатарскі баі, гэта быў вось той струмень, стержень цывілізацыі, на якому ўсё там ладзілася. І калі Ангрона знайшлі, яны ўсім берсеркам, гладіатарам, яны всаджвалі такія груздзі м'ясніка, якія выключалі ўсе страхі чалавека, ўсе пакуты, і толькі максімальна увесь дафамін, які істота з гэтымі груздзямі атрымлівала, толькі ад ультраагрэсіі, ультранасілі, ад крыві. І вось такую штуку всадзілі в прымарх, который павінен быў па задумцы імператора быць самым эмпатым з усіх, і ён стаў у выніку ў гісторыі самым лютым берсеркерам. І увасабленнем дземан прыцам бога хаоса Кхорна, ну, потым у сваім падзенні. То есть у іх там кожны з них вельмі унікален, і кожны з них цягам часу, цягам крыжацкага паходу імператор знаходзіць па аднаму, па трошкі. Першым ён знаходзіць Хоруса, і Хорус з'яўляецца яго, лічыцца яго першым сынам, самым бліснальным, самым найлепшым, лепшым генералам і ўсё такое. Усе астатнія, яны таксама яго сыны, но вось Хорус успрымаецца заўсёды як першы сярод роўных. Я тут адразу запытаю, што за прыкол з нулявым Альфарыем? С Альфарыем я, на шчасце, мне было цікава пэўны час таму даведацца, што ж там з Альфа-легіёнам зрабілі ў новым лоре. Раней Альфа-легіён просто ўспрымаўся як такі легіён супер скрытны. У них нават першая назва да таго, як яны спалучыліся са сваімі прымархамі, ён был не Альфа-легіён называўся, а легіён прывідаў. Яны спецыялізаваліся насёды на каких-то дыверсійных псай-опсах, то бок выйграць вайну яшчэ да пачатку. Чакай, ну, я не пра легіён, я пра прымарха Альфарыя. Ну, каб зразумець просто, хто такой Альфарый. І заўсёды в лоре было так, што гэтых прымарха было два. Альфарый і Амігон. Но гэта ніколі не тлумачылася. З развіццём сусвета ГВ гэта ператварылася ў то, што Альфарый яго забросіла назад на Тэру. І ён так быў побач з імператарам заўсёды. Да. То бок ён быў яго першым самым такім сынам, каторого ён знайшоў, ён заўсёды быў у ціні. То бок ён... То есть ніхто пра яго ніколі не ведаў. Ён сябе не выдаваў, толькі імператар ведаў, што ён існуе. Імператар і яго найбліжэйшы паплечніка Адептус Кустодас Константин Вальдор ведалі пра яго існаванне і то, што ён был тым прымархам, невідомым першым прымархам, якое вёў вось тых Астартес на знішэнне грамавых войнаў. То бок ён уже был падчас аб'яднальных войн. Вось у яго такая гісторія. І яго умоўна ніколі не знайшлі до апошняго моманту. Яго па гісторіі лора, калі глядзець, каких прымархаў знаходзілі, яго знайшлі
самым апошнім. І там таксама цікавая гісторыя. Вядома, што ён сустрэў свой, он знайшоў свайго брата, там блізнюка Амігона. Дзесьці падчас сваіх вандровак у крыжаскім паходзе ён ніхто пра гэта не ведаў, напэўна, акрамя імператара, таму што ён іх ствараў. І яго знайшоў у выніку Хорус. Яны спецыяльна зладзілі такі псаёб, што каб спецыяльна Альфарія знайшоў Хорус як апошняга сына, таму што ўжо все 19 былі знойдзены. І толькі не хапала Альфарія. І вось ён там разыгралі спецыяльную пастановку, каб захаваць існаванне Амігона, і чтобы каб быў Альфарій. І ўвогуле вся історія Альфа-легіёна ў тым, што яны ўсе Альфарій. Яны ўсе максімальна падобныя на свайго прымарха. Калі не падобныя, яны робяць спецыяльныя імплантацыі, мутацыі. Заўсёды яны такія намагаюцца сліцца все в адно. Так. І вот это вот, чтобы до конца патлумачыць, напэўна, я не вельмі добра патлумачу, што за Альфа-легіён, но іх сімбалем являецца шматгаловая гідра. То бок ты одну галаву адсікаеш, узнікаюць яшчэ некалькі. І яны заўсёды вось какие-то суперспецаператівнікі, якія намагаюцца выйграць вайну до того, як яна распачалася. Все вот это конспіратыўны теорії, схематозы, из-под тяжка все вот это зробить, это все про Альфария, Амігона, и тому вот у него такая конспирологичная завсёды история, не зрозумела, кто он, что он. Невідомо навод, ці он зник, ці его забили подчас Ересі Хоруса, ці он живый, ці он не живый. Невідомо, ці Альфа-легіону выніки то, что яны зладзили, яны здрадники, ці не здрадники, потому что николи не зрозумела, яких метод досягає Альфа-легіон, Альфарий. Вот это про нулевого примарха. Ці, мабуть, калісьці хтосьці падкінуў ту ідэю пра нулявога прымарха, мабыць, можа ісці рэч пра тых протапрымархаў, якія вялі грамавых воінаў. Ну тут я це дакладна не распавяду, яны вялікі ўплыў. Але атрымліваецца, Хорус лічыцца ва ўсім сусвеце галоўным такім сынам, які галоўныя падзеі ўчыніў. Так, так, і ну, Ерис Хоруса, да, Ерис Хоруса, як бы, здарылася з яго нагоды. Ну, з цягам часу, тут, напэўна, трэба яшчэ пра аднаго прымарха размаўляць, каб зразумець, чаму, адкуль, як здарылася. Каким-то его знайшлі. Ну, его здесь 10-11 знайшлі на планеце Калхіда. Это Лоргар Аурэліан. Примарх 17-го легіона, носьбітаў слова. Дагэтуль яны, да таго, як яны злучыліся са сваім примархам, яго легіён быў вядомы ў імперіуме як это, імперскія веснікі. Вот. Фабула Лоргара ў сусвеце ў тым, што ён вельмі рэлігіозна істота. То бок ён, калі сустракае, то есть Калхіда сама па сябе падчас эры разладу, яна стала вельмі рэлігіознай, такой прям ватиканскай. Ну, не то, што ватиканская, яна была техноварварскай, но яна была супертехноварварскай такой Ватикан з галоўнай сталіцай манархіі. То есть там это все золотые купола, религия, поклонение. И Лоргар пришел туда, як такой, он бачил свою идею, что он мессия. У нем было вот что-то от этого закладено от императора, и он завсёды, у него было вот это почутие, что он, ну, он повинен прагнуть знасти некую божественную истоту. Ну и император его находит на Калхиде у певный час. І Лоргар у ім побачыў ось ту істоту Бога, якой пакланяцца ён хацеў. І как бы зразумела, што імператор вручае, дае ему ягоны легіён, Лоргар пачынае трансфармаваць свой легіён по падобію свайму. Яны ўсе становяцца такімі трошачкі рэлігіёзнымі фанатыкамі, яны насуперак імперскім ісцінам і рэлігіям, яны превазносяць імператора, кожны раз, калі яны прыводзяць некую планету да согласия, как у нас то слово по-беларуску, да згоды, вось. Ну так. Да, да пагаджэння, яны заўсёды пачынаюць насаждаць такі культ імператара, імператара божество, і у пэўны час нават Лоргар у сваіх спакусах ён стварае такую кніжку, як Lectitio Divinitatus, якая з'яўляецца такой умоўнай біблія, якая тлумачыць божественнасць імператара і чаму ён божество.
тут варта распавесці пра такую падзею, якая адбылася ў жыцці Лоргара, у яго рэлігіёзнай веры ў тое ж у існаванне імператара як божаства. Это тое, што на планеце, што здарылася на планеце Кур, калі чарговы раз носьбіты слова прывялі планету да згоды і пачалі вельмі агрэсіўна насаждаць прям такі паломнічыскі рэлігійны спакусы на планеце, імператору гэта надаяла, і ён выклікаў Лоргара і ўвесь яго ягоны легіён на іх адную планету, на Калхіду. Ён прывёў з сабой Рабаўту Гелімана з легіёнам ультрамарынаў. Ён паставіў перад сабой на каленях весь легіён разам з Лоргарам. Ён і вырашыў преподаць ім урок аб тым, што няма божаства, ты павінен спыніцца свае дзеянні, адмовіцца ад рэлігіі. І каб гэта было яму прыкладам, ён на ягоных глазах знішчыў усю манархію, вось той сусвет, як на Калхідзе, які выбудоўваў Лоргар, каб правучыць яго. І, ну, зразумела, што баця нанёс вельмі цяжкія пакуты псіхічныя, псіхалагічныя для свайго сына, ён страціў веру у свайго бацьку, умоўна, скажам так. І ён расчараваўся, і ягоныя паплечнікі Корфаэран і Рэбам, ён найбліжэйшыя драцы, які як бы займались растленнем души, то есть они завсёды вот гэты двое поплечников, это з іх зайшоў вось это крапшен, ересь і хаос у легіёны праз Лоргар, яны завсёды его растлівалі, і гэты момант расчаравання ў імператары Лоргарам, вось гэты его поплечники, яны пачалі ему прасоўваць ідэю хаосу, потому что яны тайна завсёды былі акультыстамі і паслядоўнікамі хаосу. Ну і там у пэўны момант крыжацкага паходу ёсць такая падзея, вядомая як Pilgrimage of Lorgar, калі ён са сваімі там паплечнікамі плыве пра прасторы космасу да вока жаху, і там ён сустракаецца з багамі хаоса, і у іх знаходзіць вось тую сваю адлюстраванне рэлігійнай веры, якую ён ім трэба было сублімірваць, за таго, што ім імператар у выніку стаў не той фігурай, якой ён над яго бачыў, і ён перайшоў на сторону згубляльных сіл яшчэ за 40 гадоў да пачатку падзей ерэсі Хораса. Гэта трэба было распавесці пра другога прымарха, каб зразумець, што адбылося з Хорасом. Значыць, увесь, так сказаць, залаты перыяд крыжацкіх паходаў, ён скончваецца на планеце Уланор. Гэта планета, на якой імперіум, это апошняя бітва імперіума і легіёна са Стартас, дзе персанальны імператар вёл іх у бой. Яны там знішчылі велізарную цывілізацыю оркаў, і падчас якой там амаль у фінальнай бітве там гэты галоўны орк амаль не забіў імператара, але Хорас яго, ведаеш, ён яго спас у апошні момант, і как бы вось всё, ён там, это было, там удзельнічало 10 легіёнаў у гэтым, то есть там безлічбавы. Тут крыху пераб'ю адразу. У мне ў галаве крыху не укладваецца, як істоту багападобную імператара мог забіць нейкі орк. Ну вось, бачыш, трэба ж было как-то как-то паказаць свайму першаму і найлепшаму сыну, што ён можа как-то абараніць сваю. Ну, окей. То бок, ну, тут логіка імператара навошта. Его зразумела, не, да, ім ворк там бы не забіў дакладна, но как бы тут такой майндгейм, мне здаецца, здарылся. Ну, как бы сама гісторыя павестуе о тым, што ў той момант Хорас спас імператара. Это мне здаецца там в першай ці другой кніжкі, якая распавядае пра ерэсь Хораса, этот момент Уланора, ён там распавядаецца. І што адбываецца на Уланоре? Імператар вырашае зладзіць велізарны трыумф, адептус механікус усю планету трэфарміруюць пад велізарны вайсковы пляц, каб вось гэты легіоны тытанаў, легіоны са Стартас, легіоны механікус, легіоны звычайных людзей, каб вот такой велізарны парад правесці. То есть, шо ж такое?
і там збіраюцца большасць усіх прымархаў. То есть это такое, такая падзея, дзе амаль усіх, усе прымархі былі разам. І падчас гэтага трыумфа на Уланоры імператор абвесіў аб тым, што ён сыходзіць з галавы крыжацкага паходу і надае Хорусу тытул магістра вайны ці ваяўніка, і ён у выніку называе яго правадыром сваіх войскаў у галактыцы і дае яму вось гэтую пальмавую вецьку, каб ён далей пальмавую галінку, каб ён далей вёў іх у павертаў чалавецтва ў лона імперіума, а сам ён адбывае на Тэру. І тут такі момант, што ён што адбылося ў Хоруса з яго кропкі гледжання. Па-перша, все прымахі так і ці інакш на гэта адрэагавалі. То бок адзін, напрыклад, вось Сангвіні, который з крыламі у мяне стаіць, ён прыняў гэта максімальна, ён ведаў, што Хорус з'яўляецца лепшы за іх. Напрыклад, там другі прымахі кшталту там какого-нибудь Спиртураба или Мартарионы, яны ну, адчулі не добрыя эмоцыі, скажам так. То есть там чалавецкая какая-то натура у іх усё роўна праявлялася, нават не гледзячы на то, што яны былі паўбагамі. Ну, у выніку Хорус стаў першым магістрам вайны, умоўна ён пачаў камандаваць сваімі братамі-прымахамі. Но вось у гэты момант імператор, ён залішае крыжацкі паход, адпраўляецца на Тэру, каб распачаць той праект, пра які мы размаўлялі, пра сваё ўласнае павуцінне, праект Залатога трона, каб разабрацца з праблемай вандровак праз варп. Каб чалавецтва не ўзаемадзейнічала з варпам, зразумела. Да, то бок ён уязджае, так скажам, са фронта займацца вось гэтай справай. Но ён нікаму не кажа аб гэтым з сваіх сыноў, і Хорусу ў тым ліку. І гэта наносіць, так скажам, душевныя траўмы пэўнага характару на Хоруса, уплывае на яго, што яму здаецца, што ён падводзіць бацьку, ці ён ему не давяряе, ці штосьці яшчэ. То бок у него з'яўляецца неразуменне, вось гэта какое-то корань ересі у яго пачынае зараджацца. Але далей адбываюцца крыжацкія паходы, уже іх вядзе ваіцель, магістр вайны. І здараецца сітуацыя на адным з міроў. То бок тут мы памятаем, што Лоргар уже 40 гадоў як з Крапчын Хаусам тайна, ён ўсё далей дзейнічае, як бы ад імені імперіума, но заўсёды ўжо як бы пераследуе нейкія мэты губляльных сілаў. І вось гэты рэп, адзін з паплечнікаў Лоргара, ён стаў там падчас аднаго з канфліктаў вельмі такім блізкім дратцам Хоруса. То бок ён был как таким присланым гостем ад Лоргара у Хоруса, і ён патрохі пачынае у тебя кошка прыйшла. Так вось, весь сэнс тым, што Эребус з Лоргарам, з Курфаренам, яны ладзяць такую падставу для Хоруса, яны заманьваюць яго на легіон на планету, на луну планету Ксенобі, мне здаецца, ну гэта не так важліва, дзе лунны волкі, калі яны высаджваюцца там вырашаць праблемы з этой, на которую яны прыляцелі вырашаць, яны трапляюць зусім іншыя умовы, то бок у них страчаецца сувязь са сваім легіёнам у прасторы часу, яны трапляюць у некую дрыгву, дзе на них пачынаюць нападаць фактычна зомбі, прывержанцы Нургла, і разам з імі быў Хорус. А яны на какой-то дистрес-кол корабля паплешніка Хоруса пайшлі высвятляць, што ж з імі здарылася, і как бы гэта там таксама пачынае ўплываць хаос, адбываецца то, што карабель быццам бы яго толькі-толькі збілі, а яны яго знаходзяць, яно там уже слізю пакрыты, ён уже быццам бы там тысячы годзі прыляжаў, то есть пачынаецца вось какая-то фантасмагорія адбывацца. І там знаходзіць Хорус свайго паплешніка, который уже з'яўляецца скарабчаным Нурглам, богам хаоса. Ён у бітве з Хорусам, так як ён умоцнены сіламі хаоса, ён трошачкі перевозмог Хоруса, і у яго была такая был такой клінок анафема, который дал ему Эреб, якім он параніў Хоруса. Параніў вельмі моцна, так што яго душа перенеслася ў варп. Ну,
его физичное тело, ягоные поплечники марневали, легионеры, как бы его забрали. И он был фактично, то есть тут примарх, полубог, никто не помирал, а для легионеров это завсёды, то есть примарх, они бачат его как своего подка, как своего первого генерала, и завсёды мают на их примархе вельми моцный уплыв. А тут такая тема нашего примарха, он при смерти, что отбывается. То есть для их вот так вот это в картину со света не вписывалось. Покуль вот все это отбывается, Хорус находится в варпе, где боги хаоса начинают его совращать, показывают ему правду о том, что император их подманывает, вовгуле пропонует ему такую сделку, что забирай галактику себе, отдай императора нам. Яны хотели отпомстить императору, потому что то, як он створил примарха, там вось тую домову, якую он за ними зладил, ён выніку их подманул, яны хочуць ему отпомстить. Яны Хорусу распавялі, что насамрэч император там распрацоўвае паўціне, уваход у паўціне. Яны ему наплелі розных, скажем так. Адкуль яны ведалі? Ці яны не ведалі? Яны, напэўна, ведалі ўсё. Факт у тым, што яны его савраціли супраць імператора. Mm-hmm. І там есть гісторія про то, што іншы примарх Магнус, які был адзін із тых таких колдун... Магнус Чардзей, Магнус Чырвоны, ён как бы валодаў психічнымі сіламі, ён адзін із примархаў, якому імператор даведаў увогуле веды пра іматэріум, пра варп і... псайкеру и так далее. Он разлишивал, что он не будет николи там крастаться, але Магнус вельми жорстко, як навуковец, упарывался у магию и доследовал ее як науку, не до конца разумеючи, с чем он мае справу. И он в той момент, он был с душой варп, и он намагался спасти Хоруса, патлумачыць ему, але Хорус у выніку прыняў умовы, то есть яны его савраціли, яны ему там нахлусили все, что им трэба было, чтобы ён пачуў, яны на ўсіх его спакусах згулялі, і ён стаў на сторону хаосу, у выніку яны і в гэты час фізічнае цело там рэп, ён упэўніў паплечніка Хоруса, каб правесці такой спецыяльны ритуал, там есть асобная гісторія з ложай, это ўсё можна прачытаць у кнігах, но неважліва. Факт в тым, што быў спецыяльна праведзён ритуал, пры дапамозе якога як бы Хорус і его губляльныя сілы выніку адрадзілі, вылечылі яго раны, напоўнілі яго варпам, ну і зрабілі сваім папетам максімальным. Вось та історія, калі я распавядаў папярэдніх у папярэднім выпуску, як знішчылася праект Залатого трона і павуціння імператора, это калі Магнус... Так, калі Магнус побачыў, што адбываецца з Хорусам, ён вырашыў пасля Нікейскага эдикта, пра які мы трошкі там далі размаўляем, калі не запамятаем, то ён, то есть ему просто на той момант было забронена ўжо карыстацца магіяй і психічнымі сіламі, але бачыўшы такую сітуацыю, знаходзячыся там у другім кутке галактыкі, ён вырашае паведаміць імператору асабіста пра то, што Хорус яго здрадзіў. І ён ладзіць спецыяльны ритуал, каб прыйсцілася сваім увасабленнем да імператора, патлумачыць гэта, і калі ён прыходзіць, ён ламае ўсе абронныя механізмы Залатого трона, пабудаваныя імператорам, ламае павуцінне імператора. Да, і ён зламаўшы гэта, яшчэ павуцінне ламае, над якім імператор працаваў. Так, і праз гэтае павуцінне ў цэнтры тэры пачынае как бы працягвацца царства хаоса. І Залаты трон становіцца парталам варп прям в цэнтры тэры. І гэта адбываецца дагэтуль. То бок. То есть праз гэтыя ворота хаос намагаецца ў цэнтры зямлі прайсці. На той момант, калі гэта ўсё адбываецца, асабістая гвардыя імператора Адептус Астартес, несметныя легіёны титанаў, яны ўходзяць вось бароцца ў гэты портал, стрымліваюць гэту навалу дэманаў. То есть всё. Імператор садзіцца на гэты трон, каб пасля гэтага выпадку трымаць свае псіхічныя сілы з максімальна доўга зачыненым гэты бар'ер і падтрымліваць Астранамікон. І вось как бы Магнус трошачкі насрал душу імператору, ён пакрыўдзіўся на Магнуса і сказаў другому примарху легіёна касмічных ваўкоў пайсці на родную планету Магнуса, вытащыць яго адтуль і прывесці да справядлівага суда. Чакай, але ці атрымалася у Магнуса давесці пра тое, што Хорус здраднік? Разумееш, ён тады нёс.
его император осудил. Я осудил его не за то, что он вот перешел той эдикт об заброне выкрастания магии, а то, что он сломал ему цацку. Ну, заразумело. Ну, то бок, да, император уже ведал, что Хорус, и он здрадник. Это самое главное. Император такая история, что он курдус. А он цалком это ведал. Ён ведал, глядячи на лор, як яны его зараз прописываюць, ён докладно ведал, до чего все придзе. Скажем так. Потому что, например, вось примарх, который с крылами сангвини, у него был такий дар был так само у Кондрада Керза. Цікаво, что по-ангельски как Керс амаль читается у его имя. Як проклятие. Потому что для него это было проклятием. Ён проклён. Ён бачил день своей смерти, як ён отбудется, и тому ён был такой супер бунтарский эмо-бой с ультрадепрессией. А сангвини, ён был максимально благородным увасаблением усього ангельского, но его было так само дар предбачення, и ён завсёды ведал, як ён загине, и что ему потребно нанести вось той передапошний удар Хорусу, послабить его оборону, праз якую император сможе забить здрадника Хоруса. И он вось гэтым моментом ён заўсёды ведал свой лёс, только не ведал, як ён к нему прийде. Это мы трошки дайшли. То бок, это до тропа тлумачыць было, что по тым дарам, якія некаторы з яго сынаў валодалі, то вось імператар дакладна ў будучыню мог паглядзець. І... Таму што, напрыклад, альдары ў іх ёсць, увогуле... Яны вось гэта павуціня будучыні лёсу, яны ўвогуле як хобі займаюцца распутываць, што ж там будзе ў галінах будучыні. І яны згодна з гэтым дзейнічаюць, тому што яны глядзяць у варп і все такое. Адзін з такіх варіантаў, што можа адбывацца, губляльныя сілы яны паказалі Хорусу. Ось такой будучыні. І ён как бы паглядзяў, што імператар тыран, што ён всіх падманывае, што это ўсё для сябе, чтобы самому стаць пятым богам хаоса. І, крыцей кажучы, ось гэта его захапіла, ён у выніку скрапціўся. Пасля ось гэтых падзей на Луна Давіна, Давін называлась гэта планета, калі я ўжо не памыляюся. То есть Хорус оскарапцела, ён ўжо паціху пачынаў сваю гульню гуляць. Ён скланіў так ці інак, што Слоргара ему не патрэбна было, так сказаць, склонять, он уже был на стороне хаоса. Ангрон, он, в принципе, просто был в моде берсерка и себя так особисто не контролировал. И из-за того, как отбывалась эта история про Ангрона, потолмашись, история Спартака, коли он на опошней битве стоял со своими братами у повстанья супер своих господаров, он стоял со своими братами и сестрами до апошняга у апошняй бітве, і ў гэтай бітве імператар замест таго, каб дапамагчы і спасці яго братоў, ён яго тэлепартаваў сябе на башню, на карабель у прасторы космас і даў всім загінуць. І Ангрон ніколі не прабачыў яму гэтага. І таму на Ангрона спакусы перейсці на сторону супраць імператара, на яго лютая ультраненавісці, агрэсіі і гвалце, то это было просто натуральный его лёс и шлях. И у выніку скрапцел так само легион гвардии смерти примарха Мартариона. Вось 4 пешахсных легиона, яких ён Хорус перешел, то есть Хорус под маном Лимана и гэты легионы вымусил, я так разумею, пайсці на забойство Магнуса. Не, тут про Магнуса это другая история. Про Магнуса было так, что когда Магнус ворвался в золотой трон, сломал царскую императору, император дослал иншего примарха 6-го легиона Лемона Раса, своего такого палеонидшего забойцу, чтобы он привез до суда Магнуса, а Хорус перехопил это поведомление и изменил его забить Магнуса. Я крыху запутался. Это другая история уже пошла. Угу. Да, я ж кажу, их 18 примархов, там история до хрена, это заблытаться вельми легко. И я люблю все намагания, как бы это больше-меньше было складно потлумачено. Весь гэты час император все еще сядет на троне и там змагается с демонами. То бок ён уже даведаўся аб ерэсі Хоруса, і там как адбываюцца падзеі, што крапціць Хоруса,
ён патрохі ціха пачынае скрапціць сябе некаторыя легіёны, ён пачынае рабіць розныя захады падрыхтоўкі для паўстання. І кульмінацыяй гэтай падрыхтоўкі з'яўляецца планета пад назвай Істван-3, на якую Хорус там пры дапамозе, канешне, розных канспірацый было зладжана такое рэлігіёзнае паўстанне, якое просто паўстанне, якое адмаўляла імперіуму. Гэта тая планета, якую прывялі для пагаднення легіён сыноў Гора, то бок ён калі его он стал хаос его скарабцаў, ён перайменаваўся ў легіён з лунных ваўкоў у сыноў Хорусу. І вось это было пасля Істван-3. Ну неважліва. Это все дробязі неістотна. Яны прылятаюць на планету Істван-3, все вось гэта 4 легіёна і дасылаюць гэтую планету прывозіць назад да пагаднення. Менавіта тыя часткі легіянераў, легіёнаў, гэта тыя людзі, якія сыходзілі яшчэ з тэры, ці каторыя былі лаяльны імператару, у каторых не было упэўненасці, што яны пайдуць за Хорусам. То бок усіх умоўных лаялістаў з гэтых легіёнаў даслалі ў мас-штурм, то есть там ідэя была так, мы просто высаживаемся все і все захватываем. Там вось такі такі быў план. І як толькі яны там зладзілі ўсе гэтыя баявыя падзеі, Хорус з легіёнамі з арбіты наносіць удар в спіну, яны ладзяць экстэрмінатус на планеце. Как адбываецца экстэрмінатус? Значыцца, запускаюцца такія вірусныя бомбы, якія выпускаюць хімічны такі реагент, які пры ўзаемадзеянні з атмасферай, ён пачынае просто максімальна мультиплицироваться і знішчаць усё жывое, просто фізічна раствараецца умоўна. То есть все, што органіка, все. І в працэсе это все проносіцца по планеце, выделяюцца шмат токсічных газаў, по якім просто калі умоўна сам з арбіты выпаліць какой-нибудь зброю, ты просто поджигаешь планету, і она вот так вот сгорает. То есть вот так адбываецца экстэрмінатус. І на Істване 3 Хорус пачынаюцца падзеі ерісі Хоруса. То есть ён здраджвае частку свайго легіёна, все 4 легіёны это сыны Гора, тады яшчэ лунныя волкі, гэта пажырацелі сусвету, гэта дзеці імператара, і дзіўна, да? І гвардыя смерці, то бок яны вычышчаюць свае рангі і ряды на Істване 3 такім чынам. І далей, што яны робяць, яны засідаюць сістэме Істван на планеце Істван 5. Яны рыхтуюцца да прыходу помсты. Яны ператвараюць Істван 5 у такую планету-крепасць, дзе адбудзецца велізарная бітва. Так ці інакш, навіны пра здраду Хоруса даходзяць да імперіума, да тэры. Імператор ўжо сядзіць на троне, у яго праблемы. Регент імперіума Малкадор Сігіліт і ў той час примарх Роглдорн, примарх какого там сёмага легіёна імперскіх кулакоў, яны базуюцца ў гэты момант на тэры, яны іхнія задачы імператор забрала, каб яны абаранялі імперскі дворец. Імперскі дворец гэта там цэлы кавалак кантыненту ў гэты час на тэры. І яны вырашаюць даслаць туда 7 легіёнаў сістэму Істван, каб прывесці Хоруса да адказу за свае падзеі. Яны дасылаюць некалькі легіёнаў, это гвардзія Крумкача з саламандраў, жалезных рук, там альфа-легіён, Носьбітаў слова таксама, павелицелі ночы, і как вось гэта 7 легіёнаў, яны думалі, што яны ўсе лаялісты. Па факце на той момант Хорус уже зладзіў пагадненне з 4 з гэтых 7 легіёнаў. Сабака. Да, і што адбываецца? Прылятаюць гэтыя легіёны на Істван-5, яны пачынаюць высаджвацца на дропсайт на Істване, завязваецца вайна, першымі атакуюць легіёны, которые все яшчэ лаялісты саламандры, гвардыя Крумкача і жалезныя рукі. Усіх іх ведуць свае прымархі. І ў гэты момант, калі яны ўжо ў пламені вайны, калі яны іх задачай было захапіць авангардам плацдарм і даць іншым легіёнам высадзіцца, каб усталяваць там усю ресурсную базу асабіста для легіёна жалезных воінаў, таму што яны спецыялізуюцца на асадзе, на жорсткім вось гэтым таком вердані, скажам так, для паралелі. І пакуль яны там за сіл лаялісты сіламі здраднікаў вялі вайну,
яшчэ лояльныя, но уже здрадныя легіёны, яны просто замкнулі гэтую ловушку, і яны в спіну, то есть все вот эти три легіёны нанеслі ім удар, адбылася падзея, вядома як дропсайт месакр, калі амаль три легіёны былі цалкам знішчаны падчас гэтых падзей, і апынілася, што не чатыры легіёны здраднікі, а 9 легіёнаў і прымахаў здраднікі. І вось пасля іства на 5 Хорус пачынае как бы планаваць свой паход на Тэру, как бы галоўная ідэя знішчыць імператара, самому сесть на трон і валадарыць галактыкай і ўсё такое. Ну, тут такая доўгая історыя, тут можна далей плаваць у тым, што адбывалася ад моманту іства на 5 до асады Тэры. Ну, колькі там гадоў прайшло так прыкладна? Я це дакладна не адкажу, но гэта ад некалькі дзясяткаў гадоў да зразумела, гэта не на заўтрашні дзень адбылося. Да, в умовах как-то календара гэта цягнулася такой пэўны час і не адразу не туда даехалі до гэтай тэры, но падзеяў было шмат. Факт у тым, што, напрыклад, гэта так доўга пэўны час цягнулася, што легіён касмічных ваўкоў, яны не паспелі на абарону тэры, таму што з-за таго, што Хорус змяніў ім прыказы, ну как яны паляцелі на Проспера знішчаць Магнуса, но яны страціліся ў варп-штармах, яны не смаглі, проста не паспелі на асаду тэры за ўвесь гэты час. У него там у Лемонраса было там прапісалі лор, дзе он намагался, типа, ему... А не, он как-то там доехал все-таки на Терру у выніку. Да, вось, яны изменили так само частку гэтага лора. Прописали больше докладно, что у выніку яны не стратились, они просто трапили, потому что там шмат легионов у осаде Терры не удельничало лоялистских. Их усяго три легиона супрацьстояло Хорусу на Терре. Это кровавые анёлы, это имперские кулаки и... як это белые шнары, белые рубцы, это на белорусском, ну, White Scars, легион Джагатая Хана, вот это азиатские наездники. У них назва была иншая перед тем, как они в космосе застрелились со своим примархом, зорные палеоничие. То есть они такие монголы, всадники, вольные максимально, ну, это я ушел. Короче, три легиона только стали на оборону Терры, а такі найбуйнейшыя, наймагутнейшыя легіёны, так ці інакш Хорус з хаосам спрацавалі так, каб разнесці гэтыя легіёны ў прасторы, каб яны не паспелі на вось гэтую апошнюю бітву пры асадзе Тэры. Там і першы легіён не паспеў, цёмных анёлаў ультрамарыны не паспелі, а гэта самыя найбуйнейшыя былі. То бок там яны бы змянілі ўвесь баланс сілаў. І пры асадзе Тэры адбылося до асады Тэры, што адбылася все вось прымархі і все легіёны, якія прыйшлі на сторону хаоса, яны цягам часу, яны змяніліся, пачалі, так як некаторыя пачалі пакланяцца дакладным багам хаоса, некаторыя ўвогуле проста пачалі хаосу як непадзельнаму пакланяцца. Яны ўсе пакланяліся ў гэтую ересь, у них змянялася свядомасць, яны там хтосьці становіўся дэман-прынцамі, дэманамі, мутацыі, то бок яны там з глузду звар'яцелі вельмі жорстка. Напрыклад, Гвардія смерці там здарылася так, што адзін з паплечнікаў, таксама таемна заўсёды быўшы акультыстам хаоса, адзін з бліжэйшых паплечнікаў прымарха Мартарыёна, ён у варпе зладзіў дамову з богам хаоса Нурглам, і калі Гвардія смерці там кудысьці ліцела праз прасторы час, і у них там некі вірус зарадзіўся, Гвардія смерці, яна як самая трывалая вядома, то есть у них там планеты, дзе Мартарыён вырос, яна вельмі таксічная, ён заўсёды там некі, у него флёр, што ён заўсёды некі яды выспробовывае, то есть супер трывалы легіён, который все можа вынесці. І тут яны трапляюць на такі спакусы, дзе іх всех просто, яны все пачынаюць заживо разлагацца, то есть яны жорстка страждаюць, і бача страждання вось у варпе, пакуль яны ляцяць, как фактычна згнівае на ягоных вачах ягоныя сыны, Мартарыён пагаджаецца на умовы Нургла і как бы аддаць ім сам сваю душу, і у выніку, ну, добры дзяд Нургал, ён жа ўсіх любіць сваіх, так сказаць, веруючых у яго істот. Ён іх надзяліў сваім дарам, щоб яны былі супер трывалымі. Яны ў выніку все муціравалі, яны ўсе сталі, то есть
их наполнила язвами, проклёнами, там, то есть они такими живыми зомбарями стали, умовно кажучи. И они уже вышли из варпа другими истотами. То есть их максимально варп скрабился. Например, с тысячей сынов отбылося так, что ну, этот легион был вельми моцно подвержены мутациям, и потом, там, неважно в какой период, коли Магнус намагался... не Магнус, а его плешник Магнус был знищен Лемонрасом. Азяк Ариман, головный библиарий тысячи сынов, намагался при допомозе бога Динча выратовать своих братов легион из вот этих мутаций, потому что у них рандомные мутации, когда ты просто идет легионер, его раз разрывает, он перетарается у отродья хаоса такое из-за этих мутаций. Он намагался это выликовать, и он заладил домову с Динчем, и что отбылось, это все... усе легіянеры тысячы сынов ператварыліся ў прах, які ў выніку зачыніўся ў гэтых даспехах легіянерскіх. Яны больш не жывыя, гэта такія прывады былых легіянераў, якімі ментальна могуць толькі бібліярыі, псайкеры легіёна тысячы сынов кіраваць. То есть там ўсё жорстка пашло. Легіён Ангорна з'ехаў в ультраберсеркаў, то есть такого плана. Карацей, ўсё разгортвалася так, што то падыходзіла да нехілай такой бойкі на Атэры. Да, на Атэры рухацца. Ну, все, что отбылось, это фактично лоялисты, император, коли так уже пересели до самого конца, яны фактично проиграли ту битву. Як бы там не... Но за того, что примархи уже были вельми скрапчены хаосом, яны кожные на своем уме что хотели робили, Хорос уже на той момент его губляльные силы настолько вынесли, что он уже сам с глузду з'ехал, его было там... то есть он не керовал этими примархами. Яны, когда вы вышли на Терру, там один убежал себе знищать ульи, другой заниматься садомией, третий побежал просто воевать, улучшать ультранасилие. То есть там не было координации. Там отбывался хаос. Один, кто там воевал, это вот это Пертураба, мастер осады, и он был головным керовнейшим у всей осады Терры. И их там вот эта осада Терры в чем флер? Рогалдорн, он завсёды легион имперских кулаков сём, и он завсёды лечился як такой, который может побудовать самую моцную крепость и завсёды утрывать так, что не кроку назад. То есть самые моцные вежи будуются, самые моцные оборонцы. А легион железных воинов, Пертурабу, их такой флёр, что их завсёды кидали в самые жёсткие бойки, самые жёсткие осады, тренч-вор. То есть это было... И вот этот стратегічны геній Пертураба, што ён мог планаваць на шмат узроўневым таких плынях вайну, якая адбываецца, і вось ён как бы закіраваў усёй асадай па факту. Там гэта асада распісана на книжек 10, мне здаецца, за апошні час. Да, і гэта арка, я вона вось толькі-толькі апошняя кніга выйшла, дзе яны падрабязна распісваюць апошнюю бойку імператара з Хорасом. Бок, вось гэта цыкл 30-тысячніка, які я пачынаў чытаць у 60-м годзе, вось он толькі зараз. Яны вы... Да. Давай, у нас же не только все сканчивается на смерти Хоруса, там еще и далее история есть, нам треба про это так сам поговорить, тому давай тезисно нагадаем, як отбылася бойка помеж Хорусом и Императором, что с этого у вынику вышло, потому что мы про это расповедали уже у другой частцы про историю Империума. Давай нагадаем. Там отбылося так, что фактично хаоситы, яны... пробіліся уже до апошніх ворот. За гэтымі вратами уже сидзел император на гэтым троне, і как бы вся Тэра была фактично знішчана, захоплена. Бойка адбылася циклопічных масштабаў. Ну і в гэты момент Хорус как бы пачуў навіны, што некаторыя з легіонаў, которые не удзельнічалі з лоялістскіх сілаў у гэтай бойні, яны вось ўжо амаль тут. І яны, у них скончваецца час, как бы перамагчы імператора. І ён зняў шчыты са свайго корабля духа помсты і тым самым запрасіўшы імператора да сябе асабіста. Ну і імператор недолго думае посадил за место себя Малкадора Сигилита, своего регента империума, который так само был вельми мощным сайкером. И в принципе, ну, гэта ў выніку вынішчыла Малкадора Сигилита, до того, то есть он в процессе загинул.
Па гэты час Сангвіні, Рогалдорн, там какие-то іх элітныя атряды разам з імператорам, яны тэлепартуюцца у на борт корабля духам помсты, іх усіх разбрасывае. Дорн у выніку самым апошнім знайшоў то, што адбылося. Першым сустрэлся з Хорусам Сангвіні і тое, што ён заўсёды прадбачыў, што ён загінеў апошній бойцы з архіздрадніком. Ён у прынцыпе і свой лёс выконвае, яго Хорус забівае, но ён наносіць яму там дзесьці ў браню некую шкоду, якой потым сустракаецца імператор з Хорусам. Там адбываецца катарсіс, там в прынцыпе прасторы час падзеі ўсё запыняюцца ў гэтым месцы, там няма часу. Хорус звяртаецца да імператора, імператор, как это, ён размаўляе з багамі хаоса праз Хоруса, і там в прынцыпе ўсё паўстае так. Я так разумею, наколькі яны закручваюць у ГВ гэтую гісторыю, што у імператора два варианта развіцця падзей. Ці яму ставіць два варианты, да, прапаноўваюць, типу. Ну, то як это успрымаў напэўны імператор, то што што будзе адбывацца далей. Ці Хорус перамагае і займае яго месца, і ў прынцыпе далей чалавецтва відовцы чалавецтва становіцца архіздраднікі, ён далей вось гэтым ультранасіліум чалавецтва само ў сябе схлопваецца, і з-за вот этого мегаканфлікта богі хаоса яны ў прынцыпе перенасыцюшыся разам з чалавецтвам знікаюць, то есть так это трактуецца. Ці ён можа стаць пятым богам хаоса, не разумею як это яны прапісуюць, но сэнс тым, што людзі ў яго пачынаюць верыць, і ён вельмі моцны псайкер, моцна адлюстраванне можа атрымаць у варпе, і таму богі хаоса з імі змагаюцца, щоб не стал пятым богам і не знішчыў іх. Ён для них архіворах, ён для них анафем, яны його баяцца, тому намагаюцца праз Хоруса і знішчыць весь замут. Яны дзеля гэтага і зладзілі, тому што ён іх здрадзіў у пэўны момант, і яны не прабачаюць такое. Ну а імператор у выніку вырашыў ні то, ні першы, ні другой варіант, ён вырашыў забіць Хоруса, і пад гэты час Хорус нанёс яму смяротныя параненні. То есть Хоруса цалкам на фізічным і на псіхічным узроўні імператор знішчыў, то есть Хоруса больш не існавала ніяк. І у гэтым стане параненого імператора знаходзіць Рогалдорн, і ён, імператор, прадае ім інструкцыі, што як мадыфікаваць залаты трон, пасадзіць яго дрэннае цела на гэты трон, каб ён далей падтрымліваў астранамікон і партал в ад, который знаходзіцца пад гэтым залатым тронам. Не пускаў нікога. Так, і ў прынцыпе на гэтым скончваецца ерэсь Хоруса. На падзеях асады Тэры, то бок імператор садзіцца на трон, і ў гэтым стане ён дагэтуль там усе гэтыя 10 тысяч год сядзеў. Зразумела, што са смерці Хоруса і са ступленнем Пертрабу ў пэўны момант бачыш, што ягоныя браты з'ехалі з глузду, а ён адзін тут нармальнай справай займаецца. Ён зразумеў, што нахрен мне ўсё гэта патрэбна, са свае войскі, яшчэ да сканчэння асады Тэры ён проста сваліў. І асада, да, ён адразу вокаву жаху сваліў, і і потым, калі фактычных Хоруса знішчылі, ну, правадыр знік, і ўсе войскі, ўсе этот вот табар хаасітаў, ён пачаў распадацца, і в прынцыпе яны пачынаецца перыяд, калі павернуліся тыя прымархі і легіёны, якія не паспелі на асаду Тэры, яны іх усіх выганяюць цягам там некалькіх стагоддзяў, яны всех хаасітаў яны заганяюцца ў вока жаху, і пад гэты час большасць прымархаў яны тым ці іным чынам ці яны загінаюць, ці яны з них знікаюць прасторы часы вельмі міфалагічна, незразумела куды, як і чаму. І в прынцыпе на гэтым вось гісторыі ерэсі Хоруса скончваецца. Тут некалькі пытанняў, то таксама будзе адразу. Недзе ў гэты час з'яўляецца кодэкс Астартес, які падраздзяляе іх на ордэны. Ці можаш растлумачыць, навошта ўвогуле трэба было на ордэны іх раздзяляць, на абмежаванне па колькасці?
Кодекс Астартес был створен уже после Ереси Хоруса примархом легиона ультрамаринов, потому что у него завсёды был по доктринам вельми упарывался, как он писал книжку «Як правильно воевать», умовно кажучи, и вось он написал Кодекс Астартес. Это как рефлексия на то, что отбылося подчас Ереси Хоруса, потому что легионы Астартес, яны были бесконтрольные по колькости. Их было вельми шмат. То есть один только легион ультрамаринов самого Рабаута Гелимана, и он складал там что-то там то ли 500 тысяч, то ли миллионы этих Астартес. Но это, ну, это неконтролируемая сила. Да. И как бы она не зарасталась в одну, кодекс Астартес наказывал на то, что все легионы повинны быть побиты на ордены до колькости не больше 1000 легионеров. И у вынику тут отбывается первое заснование, когда все легионы дробятся на ордены, и дальнейшие Астартес, космодесантники, яны створяются уже от своих, как это, от своих легионских братцов. То есть у іншай ордэны. І мы можам назіраць тую сітуацыю, што там гэтых ордэнаў просто тысячы, тысячы, тысячы бясконцых можна ствараць без колькі заўгодна гэтых ордэнаў. Хто прыходзіць да ўлады ў выніку на Тэры пасля таго, як імператару такім полуістотным, полу, як сказаць, жывым стане знаходзіцца на троне? Ты яшчэ як не стаміўся, цябе і тут яшчэ палітычны расклад імперіі раскладаць. Ну крыж, тут ужо тэзісна, бо галоўная падзея, так разумею, у сусвеце гэта Ерась Хоруса, вакол якога там так. Мільён кніг. Так. А нам так, трэба да 41-го тысячагоддзя дайсці яшчэ. Ну вось тут... А гэта толькі 30-е. За 2 гадзіны. Да, гэта 30-е, но гэта галоўная падзея. На імперіі мы, в прынцыпе, Улада атрымліваюць 12 вышэйшых лордаў Тэры, гэта і вышэйшы генерал-фабрыкатар Марса, і эклезіархія, і адміністратум, і прадстаўнікі Адэптус Кустодас, то есть там фарміруецца такі моўны консул, які з'яўляецца найвышэйшым кіроўшым апаратам імперіума. Там розныя структуры імперіума туда входзяць, но это галоўны 12 галін. Там і асасіны, і ордэн асасінорыум. Як так атрымалася, што ўзнікла інквізіцыя і царква вакол бога імператара? Типу, ён жа усім сваім існаваннем намагаўся супраць царквы ваяваць, а тут хоба і царква. Вось хто нас уважліва слухаў, мне здаецца, тут другі ці трэці быў выпуск, я тут трошкі тэму закладывал, і вось пра Лоргара Аврэліана, калі я распавядаў вось гэтую рэлігіозную тэму, вось гэта кніжка «Лектіцію Дівінітатус» пра божественнасць імператара, яна ў выніку как бы трапіла ў людскі вумы, так скажам, і прарасла там сваім культам. То бок культ бога імператара, ён уже зарадзіўся тут, калі адбылася Ерась Хоруса, для людзей, якія в імперіі верылі ў імперскія ісціны, стала відавочна, што шосьці, ну, канцы з канцамі не сходзяцца. Багоў нет, а дзе мэны ёсць, а хто тады тады імператар? Ну і, в прынцыпе, вось гэты культ імператара, ён тады пачаў на вось гэтай кніжкі, на кніжкі здрадніка, каторы перейшоў на сторону хаоса, вынік, гэты культ пачаў працвітаць. Ён пачаў працвітаць з цягам часу і пасля Ерасі Хоруса. Вось нам тут напісалі. Ну, где-то до 36-го, 30-го года это вот так вот складывается уже там под гэты час, что император пару тысяч годов, ён, после Ереси Хоруса, он уже бачится гэты культ бога императора, он так разросся, и з ім, ну, нічога так не смогли зрабіць, что он император, империум его в себя впитал, и это видоизменило империум, потому что вот эта прогрессивная идея империума после с имперскими истинами, после как бы, всей войны, громадянской войны Ереси Хоруса, оно все опынилось вот в таким стагнационным стане, и туда сверху еще вот эта религия упала. И императора, как наивысшего спасителя, вот, почали бачить, и з'явилась оттуда и экклезиархия. А инквизиция это был проект Малкадора Сигелита, как организация, якая будет супостоять хаосу разными накрунками. То есть он фактично инквизицию створили для борьбы с дьяволами.
Ну вось там okay. розныя ёсць і розныя галіны, якія как бы займаюцца тым, што так ці інакш шукаюць агентаў хаосу, уплыву рознымі метадамі, самымі жорсткімі гэта знішчаюць. Тут дарэчы мы можам трошкі закрануць то, што я хацеў бы каму зацікавіў сусвет Вархамера, і как раз вось пра інквізіцыю ёсць вельмі добрыя трылогія, я ее люблю чытаць, потому что она вельмі добра, мне здаецца, напісана сама ў сябе, безадносна Вархамера. Яна яшчэ ад першай асобы, як такой дэтэктыў напісана. Это історія Грегора Ізенхорна, тры кнігі, Орда Ксенос, Орда Маліос, Орда Еретикус. Это тры галоўных орда галіны інквізіцыі. І вось там я вас вельмі раю пачытаць, калі вам вас гэта цікавіла, или вы хаціце даведацца больш так глыбока пра флёр свята Вархамера, гэта вось пачаць з гэтых кнігаў. Вось пра інквізіцыю там вельмі дакладна становіцца зразумела, чым займаецца інквізіцыя. Фактычна яны абараняюць імперыум і чалавецтва ў цяні максімальна любымі метадамі, знішчае спакусы хаосу. Рушым далей. То бок атрымліваецца пасля ерысі Хоруса больш-менш імперіум у стабільны стан прыходзіць на некалькі тысяч годзяў, так? Ну, маецца на ўвазе стабільны, ідзе пра росквіт і працягваюцца войны. Ці не? Как тебе сказать? Нет, начинается занепад империума, то бок да, начинается занепад, все у стагнацыйным становішча за ўсё гэта тысячагоддзе, там дакладна гэта історія прапісана. Я просто не вельмі памятаю, там розныя паўстанні адбываліся. Адно з самых вядомых паўстанняў гэта адзін з піранаў, адзін з вышэйшых лордаў Тэры, ён как-то паўстанне Гога Вандзіра. А, блін, уже написано. Ну фактычна узурпіраваў уладу там адзін з верховных лордаў Тэры, ён фактычна там знішчыў імперіум, і была яшчэ адна грамадзянская вайна, у выніку якой там вось гэта рэлігіёзныя сёстры, якія верылі ў імператара Гог Вандзіра, то выкарыстоўваў як так падставу для сваёй улады, вось ты сёстры бітвы, яны ў выніку там адбылася такая гісторыя, это была іх галоўная моц, што яны верылі вось ў імператара як у бога, і яны вось за гэта там ваявалі. І потым уже калі кульмінацыя гэтага паўстання была ў тым, што выйшлі кустодысы, которые пасля таго, як яны как бы зафейлілі свой абавязак падчас ерысі Хоруса абараніць імператара, яны замкнуліся ў імперскім дворцы, іх больш ніхто не бачыў ніколі. Яны толькі былі заўсёды навокал імператара. І вось падчас гэтага паўстання ў 36-м тысячагоддзі кустодыс адзін выйшаў і заклікаў там галоўную вось гэту рэлігіёзную фанатічку, типа пайшлі патрындзіш са сваім богам. Яна зайшла, калі яна туль выйшла, Гог Вандзір быў правадыром, то есть яны былі паплечнікамі, яна выйшла, адразу яго застрэліла, сказала: ты здраднік, сволач. І пасля гэтага іх прынялі как бы вось гэту рэлігіёзную, вот эта вся рэлігіёзнасць ўжо максімальна з саборамі, з цэрквамі святого бога імператара, увасабленне максімальна ультрарадыкальнай рэлігіі, но пайшло ўкараняцца ў імперіі яшчэ мацней. А сёстры вайны, яны потым у ангелаў вайны ператварыліся, вось гэтых дзяўчын, якія з'яўляюцца. Сёстры бітвы. Да, ты набыць хацеў спытаць пра сестёр безмолвы таксама. А, так, я просто паблытаў, мы ж з табой так, сестёр безмолвы, а мы з табой не закраналі ўвогуле. Закраналі. Ты распавядаў, гэта тыя істоты, якія з варпу з'яўляюцца падчас бойкі і могуць дапамагчы. Не. Гэта святая Целясціна. А, ўсё, наблытаў. Гэта адно з высабленняў сёстр бітвы. Сёстр бітвы — это просто вось мілітарызованая арганізацыя, вось там жэншыны, амазонкі, ваіцельніцы, умоўна кажучы, вось каб мы так стэрэатыпамі это хутка папісалі. Яны вось былі ўведзены ў пэўны час у Вархамер, а ёсць яшчэ іншы ордэн сёстр безмолвы, гэта тыя пары, которые побач з кустодысамі увесь час былі паплечнікамі імператарамі, яны ствараюцца па сторы час такой нуль эфект,
который отменяя все вось, психичные спокуты хаосы, в принципе, можно бороться тогда с демоном. То есть демоны фактически знишаются просто их присутность. Okay. Вось. Но это, да, но это другой орден. Есть еще вось, это сестры битвы, которые поставил в 36-м тысячегодзе. А сестры битвы, они прям поразмовляли, типа, они поразмовляли с, с неким адлюстрованием императора. Так, так, там одна из представниц. Атрымліваецца, што з імператарам у гэты час можна было неяк пракамунікаваць, ну, з яго адлюстраваннем у варпе. Ну, вось мы зараз скокнем у то, як сучасны Вархаммер 40-тысячны развіваюць ГВ, там ёсць перыяд, дзе Рабаута Гелімана яго вось уваскрэсілі, там і ён у выніку сустракаецца з імператарам на троне, то бок пасля 10 тысяч год, пасля ўсіх гэтых падзей ён сустракаецца адраджоны ўжо зусім, зусім іншым примархам, не чалавекам, з імператарам, які вось гэта фізічнае ўвасабленне істоты шкілет сядзіць на гэтым троне, і там вось вельмі, вельмі цікава апісваецца, як ён сустракаецца з імператарам. Ну давай, калі... пра Гелімана мы яшчэ крыху далей паразмаўляем, ўсё ж такі тут адказ у тым, што так. Адказва... З ім можна празмаўляць, калі імператар таго хоча. Што я яшчэ хацеў запытаць? У гэты час, да 41-го тысячагоддзя, там адбываецца штука, як з'яўленне секты сляпога караля. Што гэта за секта? Ці ўвогуле гэта яскравая падзея ў свеце? Ну, гэта больш как міфалагічная такая канспіратыўная тэма фанацкая ці гэвэшная. Ну... Я дакладна не ведаю. Я чуў пра гэта, там ёсць шмат у гэтым сэнсе тэорій на гэты конт. Адна з гісторый ёсць, напрыклад, просто как прэсці, што ёсць такой культ у межах вось гэтай эклезіархіі, які верыць, што трэба забіць фізічнае цяло імператара, каб адпусціць яго час цалкам із сучаснасці, каб ён мог у варпе ўвасабіцца сапраўдным вось гэтым пятым богам, і чтобы ён смог перарадзіцца, нарэшце яго адцягнуць ад яго фізічнай істоты. Ну, такі там разны культу ёсць. Яні таксама там шосці дзейны чуюць, намагаюцца шосці рабіць, но это такі не вельмі істотныя рэчы. Факт в том, що як яны сёння прапісываюць галоўную арку гісторіі. Далей чалавецтва ў гэты жа час сутыкаецца з імперіяй Тау, лор якой пакуль што не вельмі добра прапісаны, так? Ну, яны яго прапісваюць, ён даволі цікавы, проста я яго не вельмі добра ведаю, так я бы туды і не лез. Но факт у тым так, што імперію Тау вось для іх 37-е тысячагоддзе чалавецтва, для них это вось толькі паўстае, яны паўстаюць як галактычная цывілізацыя. То есть да Ерісі Хоруса, то есть яны яшчэ былі такімі умоўна прымітыўнымі там амёбамі на сваёй планеце. То есть яны толькі пачынаюць свой шлях у гісторыі сусвету. Добра. І што ў нас адбываецца далей? 41-е тысячагоддзе, давай, напэўна, ну, тут дзве падзеі асноўныя, якія мяне цікавяць. Па-першае, гэта першае сутыкненне з тиранідамі, а па-другое, гэта ось воскрешэнне, так разумею, Хоруса ў відзе Гелімана. Не, воскрешэнне, ты щось там наблытаў. Што адбываецца, што увесь гэты час так ці інакш, усе здраднікі, яны адступілі ў вока жаху, і камандаванне 16-м легіёнам сынаў Хоруса узяў яго першы капітан Эзекіль Абадон. І ён перайменаваў іх у чорны легіён у выніку, і ён пачаў вось гэты ўсе разрознены звар'яцелых астарты, з каго можна, ён пачаў іх збіраць у вокі жаху, і пачаў ладзіць вось свои чорныя крыжацкія паходы на імперію, каб з мэты падпомсіць і знішчыць імперію. Ну, ён стаў вось новым геральдам губляльных сіл, багоў хаоса, і как бы займаўся тым, што ладзіў гэтыя крыжацкія паходы з розным узроўнем паспяховасці. І уся умова была ў тым, што трэба было не заўсёды натыкаліся на планету Кадыя, на якой, калі памятаюць нашы слухачы з папярэдніх выпускаў, я трошачкі закранаў гэтую тэму, вось існуюць гэтыя некронскія пілоны, якія стрымліваюць вока жаху і вогулі і матэрыум, каб ён не прарываўся ў рэчаіснасць. І вось цягам да 41-го тысячагоддзя, вось як калі я гуляў у нашай рэдакцыі, то 5-й там 6-й, тады цягнулся умоўна 12-й крыжацкі паход, там гатычныя войны, то бок імперіум ён стагніруе, ён весь час у стане вайны з рознымі ксенасамі, там адбываюцца таксама
наплыў вах, то бок оркі дабраліся амаль да тэры, там это вялікі звер, якога ў выніку знішчылі і адштурхнулі гэтую зялёную хвалю оркаў з тэры, то бок там шмат зрубаў адбываецца без конца. Эльдарі, Друкхарі, цёмны эльдарі, которые іншыя ксенасы, ну, вайна адбываецца стала, а тут яшчэ как бы вось гэтыя здраднікі, яны ўвесь час ладзяць гэтыя крыжацкія паходы, вайна адбываецца ўвесь час у галактыцы. І імперыум у гэтым как бы стагніруе, існуе ўсе гэтыя 10 тысяч гадоў, і ў 41-м тысячагоддзі Эзекіля Бадон са сваімі сіламі хаоса, там зладзіўшы ўсе магчымыя і немагчымыя дамовы з іншымі легіёнамі здраднікаў, з сіламі хаоса, з дземанамі, з багамі, з усім кім заўгодна, но яны ў выніку дабіваюцца таго, што яны знішчаюць вось гэты бастіон імперыум Акадзію, і гэта вось запускае новы івент, каторы зараз как бы ў 41-м тысячагоддзі адбываецца, то што пілоны знішчаны, і матэрыум разрывае ўсю галактыку на две паловы, з'яўляецца імперыум, імперыум фактычна дзеліцца на две часткі, тая частка, якая бачыць астранамікон, і тая частка імперыум Ніхілус, куда свет астранамікона не дасягае, ну і там, у прынцыпе, адбываецца максімальнае ультранасілле, гвалт і садамія, у прынцыпе, галактыка пылае ў вагнішчы. Да, вось как бы 13-й крыжацкі паход у выніку запусціў вось гэта. Там ўжо адрадзілі першым прымарха, там цэлую арку стварылі, то што там з'явіўся асобны культ Ульдар Інарі, которая аб'ядналася ідэя, што ім трэба, окей, супрацьстаяць хаосу, і адзіны, хто можа супрацьставаць, это адзіны сыноў імператара, каторы пасля ерэсі Хораса, калі лаялісты выганялі здраднікаў, у адной з бітв прымарх Фулгрім, дземан прымарх Фулгрім, ён параніў атручаным клінком Гелімана, і у прынцыпе ён паміраў, яго закінулі ў стазіс на яго роднай планеце Макрагі. Вся 10 тысяч гадоў ён знаходзіўся ў гэтым стазісе. І, умоўна кажучы, это такой яшчык Пандоры, каторы гэвэ расчыніла, яны яго там воскресілі, пасадзілі такую спецыяльную броню, вось Гельман, это вось второй, каторы не скрыла на гэтым марце за маёй спіной. І как бы ён павертаецца на тэру, ён сустракаецца з імператарам, імператар дае яму нагад типа даваць адпор, ён збірае індомінус Крусейд, ствараюцца новая лінейка Астартес, каб новыя мінькі былі, набываліся з новымі ТТХ. І как бы вось зараз адбываецца эта гісторыя, дзе яны даюць адпор усім, каму толькі магчыма. Гэта такая мега трагічная гісторыя для імперіума, таму што колькі б яны не сражаліся, яны ўсё роўна прайгрываюць, таму што там ўсё вельмі жорстка адбываецца. Там акрамя таго, што вось гэта ўсё здарылася, як ты ўжо заўважыў, там тираніды пачынаюць з'яўляцца. Тираніды — гэта новая з'ява, то бок гэта такое, я ўжо пра тиранідаў распавядаў, но гэта такія жукі, каторы іх просто паглынаюць усё і ўсіх, ім пофіг на з якой трасы, якой ты ксенас, мы цябе кушаць прыехалі. Кушайся ці не кушайся, ты тут нічога не вырашаеш, мы цябе з'едзім в біямасу і ўсё такое. Гэта такая навала, якая накідваецца зараз на імперіум з усіх сторонак, і мне цікава, калі ж я нарэшце знішчаць гэты сусвет, тому що я не ведаю, што там павінна адбыцца, щоб імперіум как-то вылез з этого всего. Ось. Так, і гэта быў кароткі агляд таго, што зараз адбываецца ў імперіуме. На самым-самым пры канцы. Давай яшчэ ўзгадаем, што адбываецца з самім імператарам, з тронам, напэўна, вось на цяперашні момант, і да чаго перадпасылкі ідуць у наступных рэдакцыях, па твоему меркаванню? Ну, зараз там яны гісторыю пабудавалі такім чынам, што, ну, імператар 10 тысяч гадоў сядзеў на гэтым троне, ён падтрымліваў астранамікон, вось тую зорку, той светачу і матэрыум, які свяціць і дае навігатарам магчымасць вандраваць у прасторы варпу, і ён падтрымлівае вось гэты астранамікон і то, чтобы залатой трон быў зачынены партал.
І адна з перадумаў, каб ён мог гэта рабіць, яму прыносяць у жертву, у ахвяру душы псайкераў. Кожны дзень там па 1000 псайкераў яму скормліваюць кустодасы, гэтых псайкераў летае на чорных караблях, збірае інквізітары, інквізіцыя па ўсяму, па ўсёй галактыкі. Просто як вось гэты умоўны ресурс, чтобы падтрымліваць яго на істоту далі-далі. Такое цікавае таксама паралель, калі паглядзець на іншых прадстаўнікоў двухгаловага арла. Но да. Ну ўсё прыходзіць да таго, што как бы як мы ўжо даведаліся, што Адептус Механікус увогуле тэхналогіі яны не развіваюцца ў сучасным імперыі на 40-тысячным, яно ўсё акультна захоўваецца і гэта рытуалы пакланення, гэта не веды дзеля навукі, гэта веды дзеля вось пакланення. І ніхто не ведае механізмаў Залатого трону, уже ніхто не разумее, як он функцыянуе, яны просто робяць адно і тое ж, і зразумела, што з цягам часу трон сапсуецца, і ўсё склоняецца да таго, што такімі намёкамі кажуць, што дзесьці трону, імператор на троне залишылася дзесьці 100-200 год, пакуль он не выключыцца. Вышэйшыя лорды Тэры, некаторыя з них яны нават спрабавалі зладзіць дамову з іншымі ксеносамі, Друкхары, таму што яны якраз спецыялізіруюцца на такіх генамадыфікаваных рэчах, яны намагаліся некім чынам пачыніць гэты залатой трон, но там у выніку другія агенты інквізіцыі не далі незрадникам допустить ксеносу до императора, и в принципе не зразумела с гэтым золотым троном, что там увогуле отбывается и что будет. По гісторыі, якая адбываецца зараз, вось падчас гэтага Indominus Crusade, падчас Plague Wars, так званых, калі Гелліман уже адраджоны з новымі легіянерамі, уже там ведзе свой паход, он сустракаецца са сваім братам здраднікам Мартарёнам, з ягонымі паплешнікамі Нургла Гвардыя Смерці, іх там адбываецца вайна, яны сходзяцца адзін у адзін, дзе фактычна там Нургл дае Мартарёну, так, калі я не памятаю, такой вельмі жорсткі яд, які забівае фізічна Гелімана до прям, то есть он с него снімае, так его знішчае, што знімае з него плоть да касцей. Но ў гэты момант як это Гелліман становится увасабленнем воли императора, в него какая-то частичка императора вселяется, император отражается, а он еще с собой носит огненную шашку императора, которую ему император вручил, когда он прилетал на Тару, и он здравится, что Гелліман снова воскресает, и он дает умокол Мартарёну так, что он навод телепортирует свой гэты умовный сад Нургла, бога хаоса, сжигает его сад вот этим своим огненным мечом, как вот этот Геральт императора. То есть там какая-то супер трансформация с ним отбылась. И всеми намеками увогуле, как император себя проявляет у сороковники, яны что-то тягнут до того сценару, где император так или иначе становится пятым богом хаоса, что-то в этом плане. Ну, ничего доброго там не отбудется в любом выпадку. Будем сачыць. Я так разумею, што калі выйдзе наступнае выданне, мы з табой можам запісаць новы выпуск па новаму лору. Калі ў цябе будзе час. І жаданне яшчэ размаўляць так. Па Вархамер. Ну слухай, колькі ў нас ўжо? 8-9 час, напэўна, на ўсе 4 выпускі. На гэтым я прапаную скончыць нашу асноўную частку па Вахе. Думаю, што ўсе, хто хацелі дазнацца пра асноўныя падзеі, дазналіся. У нас застанецца адзіны маленькі выпуск наступны, я думаю, ён будзе на хвілін 40, пра тое, з чаго пачынаць, што ёсць вакол сусвету, гульні, настолкі, кнігі і ўсё такое. І на гэтым мы закончым. Таму прыходзьце да наступнага выпуску. Yeah.